Владимир Липский. Стрелы над старым окопом. Документальная оповесть. Указ Прэзідыума Верховнага Савета СССР аб узнагароджанні малодшага лейтенанта міліцыі Сцяпанова Вячаслава Мікалаевіча ордэнам Чырвонай зоркі. За мужнасць і самаадданыя дзеянні, праяўленыя пры выкананні службовага абавязку, узнагародзіць малодшага лейтенанта міліцыі Сцяпанова Вячаслава Мікалаевіча ордэнам Чырвонай зоркі пасмяротна. Старшыня Прэзідыума Верховнага Савета СССР Константин Чарненко, сакратар Прэзідыума Верховнага Савета СССР Тангиз Ментешашвили. Москва, Кремль, 15 лютага 1985 года. Гадзіннік жыцця кожнага чалавека выстуквае адвечную марзянку: ці так, ці не так. Як у маятніка, туды-сюды, уверх, уніз, улева, ўправа. І ўсе складанасці разумнага існавання на зямлі у двух вымярэннях: дзень, ноч, цяпло, холад, радасць, гора, смех, слёзы. Каля дняпроўскіх круч пад Рагачовым, дзе над старымі акопамі стаяць салдацкія бярозы-удовы, сутыкнуліся дабро і зло, подзвіг і злачынства. Кожны атрымаў сваё: зло – ганебную смерць, добро – бессмерце. Пра зло напісана 10 тамоў судовай справы. Іх ніхто не прачытае, яны ўжо ў архіве часу. Я ж хачу ўславіць добро і подзвіг, якія на зоркавым небе бессмерця запаліў участковы міліцыянер Вячаслав Сцяпанов. Глава 8. Што чуваць у свеце, Маруся? Вярзіла першым на правах пракаветнага знаёмца падаў ёй руку. Знаёмся, мой сябар. Маруся падала руку сівому, і той усміхнуўся, але востра прасвідраваў вачыма бураўчыкамі. Стаяла жанчына перад імі ўся ў шэрым, сукенка земляная, хустка попельная, валасы канапляныя і твар шэры, пракураны і прапіты. Сівы, убачыўшы яе шэры, раніцай супакоіўся, паверыў Вярзілу, што той прывёў у надзейнае гняздо. Здагадалася і Маруся, што магло прыгнаць такое ранне ў яе дварышча лясных валацуг. Бачыла, як подбегам азіраючыся па баках ляцелі з беразняку да яе хаты. Таму і зразумела пытанне Вярзілы правільна. Якімі ж навінамі ў свеце могуць цікавіцца, калі толькі не тымі, што тычацца іх асоб, іх спраў. І адказ скіравала на тое, каб задаволіць цікаўнасць гасцей. Петуюся на сваім хутары з курамі і свіннямі, свету белага не бачу, глухая, што пень. Гэта задаволіла сябрукоў. Слухі пра іх не дайшлі да Марусі, значыць, не прасочацца і з яе глухамані. Двор у цябе, Маруся, як асадная крэпасць. Сівы адразу ж пасля знаёмства перайшоў з ёй на ты і вачыма бывалага гаспадарніка азіраў забудовы. Цішыня, азваўся задаволены Вярзіла, тут можна і адпачыць. Як ты, Маруся, не супраць? Калі спадабалася мне што, адпачывайце, і я з вамі сваю немач пагрэю, гебею тут, як у пельцы. Вось і згаварыліся, манюня. Вярзіла паклаў на яе плечы сваю цяжкую руку. Мы тут у дарожную аварыю трапілі з сябрам. Ключыца хруснула ў мяне. Не хачу палохаць сваіх. Пабудзем у цябе, пакуль зажыве. Як ты? Мне што? Бульбы хопіць. А мы грашавітыя. Перацягнем гарэлачны аддзел з магазіна да цябе. Гульнём, каб чарцям моташна зрабілася. Маруся падумала, соладка спявае, ды морда злая. Але знешне павесялела, а хрыплым голасам сказала:
Хватит чарцей сляпіць, зараз прынясу ў цірыч, абмыйцеся з дарогі, а то як нячысцікі балотныя. Угадала, Манюня. У нас з табой голас у голас, волас у волас, пахваліў Вярзіла. А Сівы, даючы ім перагаварыць, азіраў дварышча. Вельмі спадабалася яму, што хата з сенцамі, брамкай, брамай, склеп, хлеў, дрывотня і плот стварылі замкнуты чатырохкутнік, які надзейна агароджваў іх ад усякага наваколля. Хата Марусі стаіць воддаль ад астатніх сядзіб вёскі Марусіна. З двара відаць толькі некалькі забудоў, ды і то схаваных у густой зеляніне садоў, прыкрытых старымі ліпамі і каштанамі. Адразу за Марусіным агародам малады беразняк, а далей шаша і дрымучыя забалоцкія лясы. Найлепшага прыстанішча ці варта шукаць? Сівы бадзёра падышоў да Вярзілы і Марусі, якія заканчвалі гаворку, уставіў сваю рэпліку. Курорт тут, зеляніна, цішыня. У гэты час з будак павылазілі два сонныя цюцькі, ляніва дзяўкнулі на чужынцаў, відаць, для прыліку, а мо так здароўкаліся з імі па-панібрацку, сабака з сабакам. Вось вам якая цішыня, гагатнула Маруся, гледзячы на сваіх ахоўнікаў і абаронцаў. Нічога, сабака гаўкае, спакой гаспадара вартуе, азваўся Сівы, які ведаў толк у сабаках. А так у нас сапраўды курортная мясціна, нават пляж ёсць. Маруся падвяла да плота гасцей, махнула рукой у бок забалоцця. Вунь, копанка, глыбозная, можна купацца і нават рыбу лавіць. Вярзіла абыякава пазіраў на сажалку, ён тут бываў раней і ўсё добра ведаў. А Сівы з цікавасцю паўзіраўся на квадратнае вадзяное люстэрка, прыкідваў нешта сваё, аднаму яму пакуль вядомае. Ну, пастойце тут, а я вынесу вады памыцца. Гаспадыня шмыгнула ў хату. Толькі цяпер Вярзіла і Сівы спакойна агледзелі сябе. Сапраўдныя кікімары, адзеты ў шэрыя спяцоўкі грузчыкаў з заляпанымі ў гразь калашынамі гэткія шчаравікі. На галаве ў Вярзілы пакамечаны карычневы капялюш. Некалькі дзён няголеныя, густое шчэцце зуватканы ў яго сівізной, схаваным пад дарожным пылам, выдавалі іх валацужную жытку апошніх некалькі сутак. Ну і відок у нас, Віктор, выскаліўся Сівы. Нічога, Вітька, знойдзем тут і да бока, і да вока. Вярзіла зняў капялюш, хацеў пацягнуцца з хрустам у касцях, але нечакана зморшчыўся, ледзь не войкнуў. Ключыца шалее. Добра, што самі не ўцюкаліся. Ключыца загоіцца, як толькі пачнём рэгулярна прымачваць яе, супакоіў Сівы і адначасна нагадаў, што даўно яны прыстойна не выпівалі. Сёння разгавеемся ва ўсю Іванаўскую. З хаты высунулася Маруся, прынесла вядро вады, кубак, палатняны ўцірач, брытву, пачак бінту, пузырок йоду. Давай перавяжу, ласкава зыркнула на Вярзілу. Манюня, мать ты наша, Вярзіла расплыўся ва ўсмешцы. Мы самі ўправімся. Сівы перахапіў з рук жанчыны бінт і йод. А ты, Маруся, злётай лепш у краму, а то пахмялячшчыкі расхапаюць зелле. Сівы сунуў руку за пазуху, з унутранай кішэні выцягнуў, не лічачы некалькіх храбусткіх чырвонцаў. Вазьмі на ўсе, каб лішні раз не бегаць. Грашавіты, не стрымала здзіўлення Маруся, ухапіла ў рукі чырвонцы. А што ж ты думала, прыджгалі на твае харчы? Задаволена азваўся Вярзіла, даючы зразумець, што ён мог бы так шчодра выправіць яе ў магазин. Мо лепш чарніла ўзяць, улезла са сваёй меркай шэрая жанчына. Запомні, Маруся, рэзка абарваў яе Сівы, чарніла лыкаюць алкашы, а мы... Сівы хацеў нешта сказаць, але імгненна перадумаў, на міг запнуўся і тут жа дадаў: мы чарнільны грэх на душу не бяром. Усекла, шэф, пажартавала Маруся, ад чаго Сівы згнюпіўся, згорбіўся над вядром, каб не прыкмецілі яго часовай разгубленасці. Маруся нічога больш не распытвала. Выкаціла з хлява веласіпед, бразнула клямкай у брамцы, ускочыла на двухколку, як баба-яга ў ступу, памчала ў магазин «Космас». Застаўшыся адны, Сівы змекіціў правесці поўны допыт пра нелюдзь Марусю. Адкуль у яе брытва вострая, сынава. Такі ўжо байбус у арміі служыць. Дачка бзыкнула некуды,
Падкінула Марусі на гадоўлю ўнука. А піянер? Піянер, чырвоны каўнер, зняважліва азваўся Вярзіла. У гэты дом, відаць, чысцяком наязджаюць бяздомнікі. Нагледзеўся ўсялякіх, і мы для яго станем сваімі. Сівы павесялеў, асмялеў. Давай брытву, зірнуў на Вярзілу, нешта зноў пракруціў сваімі глуздамі. Вусы пакідаем. Як згадаеш, Вітька. Пачалі галіцца, плёхацца ля вядра. На парозе затупацела старая, як прывід ля сны. Маршчакаваты твар жоўтай плямай высвечваўся з цёмнай хусткі. «Здарова, бабуля!» – рэзка павярнуўся да яе Сівы. Старая няўцямна буркнула ў адказ, як перахрысцілася, коротка бліснула вострымі вочкамі, нібыта на большы позірк і на размову з чужынцамі не мела права, пашлепала за хлеў. Сівы дапетраў канчаткова. Атаман у двары Маруся, яе воля – закон для ўсіх жыльцоў пад драўляным дахам. У хаце яшчэ адзін божы адуванчык, маці гэтай бабці, растлумачыў Вярзіла. Колькі ж тая пракураддыміла на свеце, калі гэта ледзь нагамі шлёмае, жоўклае, што гурок насеннік. А хто з старых ведае свае гады? Кажуць, за 100 пераваліла. Сядзіць на прыпечку, чакае дохлі. Вярзіла няважліва плюнуў, пакратаў плечуком, як бы ва ўсім свеце найважнейшая балячка, яго пераламаная ключыца, а яны самі, Сівы і Вярзіла, пупы зямлі. Маруся сваіх гасцей не спазнала, ледзь не выпусціла з рук кайстру, у якой брынчэлі поўныя пляшкі. А не гадкі прыкукобіліся, а чыстыя, а вусатыя. Вусы чэсць, а барада і ў казла ёсць, паўтарыў сваю прымаўку Сівы. Вярзіла перавёў гаману на свой лад, падшлёгнуў гаспадыню. «Давай, манюня, снедаць, сонца ўжо уга куды выкацілася, дзе лепш?» «Мо на гарышчы ў хляве, сянцоў мяне там духмяныя, вачэй і вушэй меней. І на далызных мух таксама». Вярзіла прыняў з рук Марусі цяжкую кайстру, пакіраваў да хлява, за ім Сівы. «Растабарвайцеся, а я гурка ў градах пашукаю». Праз некалькі хвілін Маруся, вохкуючы і сапучы, прыцягнула на гарышча поўны прыпол гуркоў, пёркаў, цыбулі, ладны шмалец сала таўшчынёю з Вярзілаву далонь. Гарэлка і хлеб былі ў кайстры, якую прыперла з космаса. Сівы адкаркаваў гарэлку, пляснуў у шклянку да краёў, сказаў коротка: «Дзякуй, Маруся, прыгарнула, не дала заклякнуць». «Добра, хлопцы, што заблудзіліся сюды, з вамі і я жыву, а то збабела зусім». «Давай-ма!» – захлёбістымі глыткамі Маруся каўтала гарэлку, аж нос улез у шклянку. Пасля ліхаманкава пачала занюхваць, пакрэктваючы. «Эйч!» – пакацілася па шалунню, што гарох з печы. Сівы і Вярзіла задаволена пачаркаліся, падміргнулі адзін аднаму і таксама апетытна выжлукцілі поўныя шклянкі. Усе захрумсцелі крамянымі гуркамі, твары рабіліся падобнымі на сырое мяса. Пасля трэцяй шклянкі Вярзіла ўспомніў, што трэба перавязаць ключыцу. «Манюня, зрабі ласку. Табе што хочаш зраблю. Скідвай сваю паласатую рубашку. Зарана пачаў насіць такую». Сівы аж ачомаўся ад уедлівага жарту, як бы адляцеў ад яго хмель, закамандаваў: «Сплюнь, Маруся, 3 разы на сухое жэрдзе». Марусі не трэба даўбніць некалькі разоў, яна тут жа выканала просьбу Сівога. Весела і спакойна жаравалася Сівому і Вярзілі ў Марусіным маёнтку. Так прынадна, што праз некалькі дзён, забыўшыся пра сваё няшчасце за пасёлкам Ялізава, пачалі распытваць Марусю, калі ў іхні калгас прывозяць зарплату, дзе знаходзіцца каса, як абсталявана. Была ў іх некалі спроба абрабаваць касіра дзяржбанка ў Быхаве. Пад'ехалі на машыне, сталі ў надзейным месцы, падрыхтавалі пісталеты. У дзвярах банка паказалася жанчына з сумкай у руках. Вярзіла плаўна, як бы крадучыся, пакаціў машыну ўслед за касірам. Непадалёку ад яе тармазнуў. Сівы выхапіў пісталет, падбег да жанчыны і рвануў сумку да сябе. Касір моцна трымала грошы, узняла крык. Пачалі збягацца людзі. Магла з'явіцца міліцыя. Сівы штурхануў жанчыну, ускочыў у масквіч. «Матор, Віктор!» Цяпер іх зацікавілі калгасныя і прыватныя гаражы. І адну ноч
валацужнічалі па вёсках, дапялі нават на ўскрай Рагачова і залезлі ў нечы гараж. Але прадбачлівы гаспадар так лоўка замкнуў машыну, што нават такія спецы, як Сівы і Вярзіла, не ўправіліся з сакрэтным замком. Вярнуліся да Марусі на гарышча і зноў беспрабудна глушылі гарэлку. Спрабавалі ўгаварыць Марусінага сябрука шафёра Івана, каб вывез іх куды-небудзь далей ад Рагачова. Але Іван не адчаяўся, вылузнуўся ад заблудаў. А з кожным днём дрыжыкі ўсё адчайней праціналі Сівога і Вярзілу. Ведалі і адчувалі, кола іхняй гульбы можа ў любы момант замкнуцца. Вось ужо і піянер прынёс са школы цікавую для іх навіну. Міліцыя шукае зладзеяў, якія абабралі магазін, разбілі машыну, а самі ўцяклі і недзе хаваюцца. Забавіліся ў Марусі, ноччу выказаў трывогу Сівы. Дасядзімся, пакуль на жароўні падсмажыць. Ага, затрымаліся, лыпнуў Вярзіла. Зюзюкаліся да раніцы і вырашылі тэрмінова прабівацца да Мінска, адтуль за Урал. За высокімі гарамі недзе жыў сын Вярзілы ад першага шлюбу. За снежнымі гарамі прайшло юнацтва Сівога. Туды скіравалі свой новы маршрут. На панядзелак 3 верасня вызначылі адыход з Марусінай схоўні. Спалі доўга, адпачывалі перад невядомай дарогай. Спаўзлі з гарышча, калі сонца падбіралася пад поўдзень. Пагаліліся, памыліся, селі ў хаце падсілкавацца. Клапатніца Маруся блінцоў напякла, бульбы, аберанкі зварыла і пляшку на стол выставіла. Сама ахвотна падсела на лілі. Сівы на развітанне закаціў прамову, закончыў так. «Маруся, цяпер да мяне ёлуб не дайшло, што вёска Марусіна названа ў твой гонар. Дзякуй за хлеб-соль. А нас, як спяваюць, старасць дома не застане, клічуць новыя дарогі». Выпілі, захрумсцелі гуркамі. Да раптам хаўруснікі з гуркамі ў роце застылі, асалавелі. «Міліцыя!» – ахрыплым голасам ускрыкнула Маруся і ўся абмякла. «Твою мать, дасядзеліся!» – лягавы падагнаў карэту. Злосным, як звер, стаў Сівы. Вярзіла няўклюдна падхапіўся з лавы. «Няўжо? От даўбуны падсопаныя ўляцелі ў пастку!» Сівы прыцыкнуў на яго. «Хопіць маліцца, лоб расквасіш, хавацца! Маруся, затрымай лягавага!» Каля брамы Марусінай хаты прыпыніўся міліцэйскі матацыкл з каляскай. Участковы інспектар здымаў шлем, надзяваў фуражку з кукардай. Глава 9. Няхай жа лютуе варожая зграя, і бомбамі рвецца дыван ціхіх траў, я губы ад гневу калёнага сцяў і сэрцам радзіма табе прысягаю. Мікалай Сурначоў. Прысяга ў акопах. 1942 год. Слава прачнуўся ад гнятлівага крыку. «А!» – трывожна крычала Іра. «Што з табой? Што прысніла? Вой, Слава, хмара чорная, чорная, што смерць навалілася на мяне і душыць!» – спрасонку растлумачыла. «Ірка, любая, супакойся, ніякай хмары, я побач, і сынок спакойна спіць». Слава ласкава прытуліў жонку да сябе. Праз хвіліну Іра зноў спала, што дзіця, зачараванае дзівосным баем сном. Ад Славы, наадварот, сон адляцеў. Ён ціхенька ляжаў з адкрытымі вачыма, думаў пра сваю Іру. Дзяўчынка родная крычыць спрасонку. Што трывожыць яе? Усё ж нібыта добра, хатка свая, сынок гадуецца. Бязмежна кахаю, працай у фінандзелі задаволена. Клапоціцца, відаць, перажывае за мяне. Дзень і ноч матляюся па ўчастку без выхадных. Яна адно чакае і трывожыцца.
Радасці ў міліцыянера мала. Як і на фронце, на перадавой, кожны дзень баі. Перамог ворага на адным участку, можна радавацца, але ж на другім акапаўся ліхадзей, новыя атакі. Слава павольна, каб не разбудзіць Іру, павярнуў галаву да акна. Ранішняе сівое святло цэдзіцца ў хату, расшторвае акно. Здароўкаецца малады дзень. Уставайце, людзі. Слава ўжо не ляжалася. Ён кратком прабраўся на кухню, святло не ўключаў, закурыў, прысеў за столікам ля акна. Спіць Венера. Нават у будку не пайшла. Цёпла на вуліцы. Зямля яшчэ не астыла ад летняй спёкі. З вечара нешта ўсё трывожылася, нават завывала. Мама казала, выюць сабакі на нечую смерць. Чыю канчыну пачула Венера? Мо тых зладзеяў, якіх шукае і ён, Вячаслаў Сцяпанаў, па якіх ужо аб'яўлены ўсесаюзны пошук. З неба загадкава падміргвала касмічная Венера. Наступаючы дзень засвечваў яе, прасвятляў і тым самым аддаляў ад зямлі, на якой у гэты час прачнуўся і задумліва пазіраў у неба міліцыянер Сцяпанаў. Яго жонка Іра і сын Славік соладка спалі. Спаў пасёлак касманаўтаў. Цёмнымі вокнамі пазіраў у сусвет, магазін «Космас», маўклівымі ўзлётнымі стужкамі ляжалі вуліцы. Не спалася міліцыянеру. Няўжо спалася тым, каго ён шукаў? Няўжо не мулілі ім грошы, норкавыя каўняры, залатыя гадзіннікі і каністры каньяку? Няўжо спакойна спалася іх жонкам, дзецям, усёй радні? Няўжо спакойна могуць спаць усе тыя, хто сам не робіць зла, але падаграе яго, дапамагае яму выжыць? Для чаго выжыць? Каб параджаць новае зло? Вячаслаў моцна зацягнуўся беламоранай, і за воблачкамі попельнага дыму паплылі трывожныя думкі. Прайшлі 2 выхадныя дні, субота і нядзеля. Што зрабіў па службе, што добрага даў сям'і. У суботу матляўся па ўчастку, шукаў цюкі сена, якія нехта сцібраў ад калгаснай фермы. Прыехалі студэнты ў вёскі і прывезлі свае праблемы. Старшыню калгаса Палякова цікавіць, як яны папрацуюць, колькі гектараў бульбы пераграбуць. А міліцыянера Сцяпанава як будуць адпачываць, дзе жыць, ці забяспечыць калгас нармальныя іх перавозкі, каб не здарылася аварый, няшчасных выпадкаў. Вярнуўся дамоў ён у суботу надвячоркам, загнаў матацыкл у хляўчук, стомлены пераступіў парог хаты. Славік ужо спаў, а Іра, як заўсёды, чакала, клапоцячыся, каб не астыла вячэра. Не паспеў павячэраць, пагаварыць з Ірай, улятае ў хату зарумзаная дзяўчынка з суседняй вуліцы. «Дзядзечка Слава, тата мамку забівае, п'яны, хуценька, дзядзечка». Вячаслаў вінавата зірнуў на Іру, атрымаў ад яе маўклівую згоду. Зноў надзеў кіцель, фуражку і пакіраваў за дзяўчынкай, якая трымцела асінавым лісцікам. Уціхамірыў ёлупня, можа, нават папярэдзіў больш страшны зыход, забойства. Вярнуўся пад поўнач. А ці супакоіў перажыванні сваёй жонкі, яе трывогі? Вось і жахаецца ў сне, чорная навалач душыць, крыкам ратуецца ад яе, шукае паратунку ў свайго Славы. А ён? Мо і ёсць тая цёмная хмара, што цісне на светлы настрой каханай. Ад гэтай думкі Славу стала неякавата, і ён паспяшыў адагнаць яе падалей, як выпадковую. Прыгадваў далей. Нядзеля, учарашні дзень. Зноў на ўчастку. Адзіная ўцеха, прыехаў раней. Збегаў на рыбалку. Вада, прыкмеціў, заўжды супакойвала яго. Пазіраеш, як пакалыхваецца паплавок, як пагойдваюцца хвалі, і думкі самі сабой носяць цябе па ўсім свеце. Пра што не нагадаюць? Цячэ Дняпро, задумлівы і стомлены, што надае яму сілы і настрою. Мо тыя сняжынкі, якімі любаваліся зіры на зімовай палянцы. Пушыстымі зоркамі яны танцавалі між елак. То імкліва ляцелі ўніз, то ад нейкай патаемнай сілы, бо вецер драмаў у верхавінах, зноў падымаліся ў гору і нястомна карагодзілі ў белай цішыні.
Светкамі стаялі гонкія елкі з белымі каўнярамі на галінах, ды яны, Слава і Іра на лыжах. Слава прыгадаў тыя сняжынкі на Дняпры, калі паплаўкі гайдаліся на дробных хвалях. Адгулялі сняжынкі свой апошні танец, апусціліся спачыць на белую пярыну. Але ж тым спакоем не закончылася іх жыццё. Вясновае сонца прымусіла ажыць, чыстымі расінкамі сабрацца ў бруістыя ручайкі, а яны прынеслі іх у шырокі Дняпро. На, бацюх, на гаючых сіл, нясі свае рыбныя воды аж у сіняе мора на прастор штармавых хваль. Слава перастаў сачыць за спакойнымі паплаўкамі, зняў адзежу, кінуўся ў Дняпро ў абдымкі зімовых сняжынак, якія азартна танцавалі на лясной палянцы. Цяпер яны прыемнай прахалодай абдалі яго мускулістае цела. Слава плыў на перагонкі з хвалямі, і гэта было тое шчымлівае імгненне, калі ад радасці захлёбваецца сэрца, калі адчуваеш, што ты чалавек, уладар дабрыні і прыгажосці на зямлі. На беразе, аддыхваючыся з замілаваннем, як бы ўпершыню бачыў, пазіраў на крутыя лысыя берагі з вербалоззем, на скошаныя прырэчныя лугі і стагі сена, як шапкі манамахавы. Міма пранесліся са шчабятаннем ластаўкі. Ён і іх праводзіў позіркам. Дамоў вярнуўся ў добрым гуморы з рыбаю. Славік не адыходзіў ад яго ўвесь вечар, лашчыўся: «Татка, мой татка», гуляў з плоткамі, якія вёртка плавалі ў тазе, і ўсё дапытваўся: «Татка, а залатую рыбку можаш злавіць?» «Не ўдаецца, сынок, хаця жаданне ёсць. Мінулай ноччу сніў, што падчапіў на кручок вялізнага шчупака. Цягнуў, а лёска абарвалася». «Тата, а ты бандытаў можаш злавіць?» «Калі патрапіцца, не выпушчу». «Ты дастанеш пісталет з кабуры і стрэліш у іх?» «Не, сынок, паспрабую ўзяць без зброі, а калі не ўдасца, буду страляць». Іра не ўмешвалася ў мужчынскую размову. Сама з задавальненнем слухала і адначасна рыхтавала вялікага і маленькага Славіка да заўтрашняга дня. Мужу адпрасавала кашулю і штаны, падправіла гузікі на кіцелі, дастала з шафы новы гальштук, сыну падкараціла новы касцюм, памыла шкарпэткі, склала кніжкі-выразанкі, які ён паабяцаў прынесці ў дзетсад. Слава сам ахвотна мыў, прасаваў бялізну, умеў шыць на машыне, любіў рамантаваць абутак. Але Іра даверыла яму больш адказнае даручэнне – гуляць са Славікам, а пасля ўкласці спаць. Перад сном сын папрасіў расказаць казкі пра міга, крылатку і светлячка, а яшчэ пра хлопчыка-лётчыка. Бацька ахвотна баяў. Цяпер вось спіць Славік, закалыханы з вечара яго казкамі, спіць напалоханая чорнай хмары Іра. А Славу не спіцца, сядзіць каля светлага акна, курыць. Пасёлак касманаўтаў бачыцца рагачоўскім байканурам. З яго хто праз гадзіну, хто праз дзве ўздымуцца на свае рабочыя арбіты тысячы людзей, выйдзе на сінім матацыкле і Сцяпанаў. Як складзецца маршрут, куды вынесе арбіта новага дня? Слава падышоў да вісячага календара, адарваў пражытыя, пазначаныя чырвонай фарбай лісткі. Перад ім новы лісток, новы дзень, увесь у чорным, 3 верасня 1984 года, панядзелак, усход сонца 6 гадзін 37 хвілін, захад 20 гадзін 20 хвілін. Даўжыня дня 13 гадзін 43 хвіліны. Сеў да стала і зноў задумаўся. Вось-вось выкаціцца на небе сонца, нястомны працаўнік. З дня ў дзень шодрае раздае жыццё ўсяму жывому на зямлі. Сёння будзе пасылаць свае гаючыя промні 13 гадзін і 43 хвіліны. Наце вам хларафіл, лебяда і ружы, грэйцеся матылёк і зубр, загарайце і капайце бульбу, беларусы.
Усе атрымаюць падарунак, хто варты яго, заслугоўвае, а хто і не. Вы ўжо самі на зямлі разбіраецеся, усміхаецца з высокага неба шчодрае сонца. Вось і доўжыцца, колькі існуе свет, барацьба за жыццё пад сонцам, барацьба ў раслінным свеце і барацьба сярод людзей. Перамагаюць добрая сіла, праўда, мужнасць і сумленнасць. Яны самыя моцныя, надзейныя змагары і самыя мудрыя павадыры. Слава з прыемнасцю падумаў, што і ён, участковы Сцяпанаў, верны воін таго мужнага і працавітага войска, якое нястомна змагаецца за дабро і праўду. І як бы ні склаўся для яго дзень 3 верасня, ён застанецца баявым салдатам у баявым страі. Ад гэтага стала святлей на душы, як і на вуліцы. У хаце павіднела так, што можна чытаць газеты. І Слава з прагнасцю пачаў перагортваць цэлы стос перыёдыкі, які ляжаў тут жа на стале. Беларускія газеты прадаўжалі друкаваць матэрыялы да 40-годдзя вызвалення рэспублікі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Вялікае свята непераможнага народа. А многія з тых, хто здабыў яго, ляжаць у брацкіх магілах, стаяць бронзавыя на скрыжаваннях дарог. Як жа мы, жывыя, павінны быць удзячны ім, уздыхнуў Слава. Правда пісала пра касманаўтаў Леаніда Кізіма, Уладзіміра Салаўёва, Олега Атькова, Уладзіміра Джанібекава і Святлану Савіцкую, якія неслі касмічную вахту. Святлана Савіцкая першая ў свеце жанчына, якая выходзіла ў адкрыты космас. Слава адклаў газету і ўявіў сабе, як жанчына вольнай птушкай ляцела над планетай Зямля. А яшчэ падумаў Слава, што тэмпературу чалавечага сэрца можна вымераць па тым, як чалавек разумее сапраўдную прыгажосць, як ставіцца да яе, як беражэ, ахоўвае і стварае. Вось в «Камсамольскай праўдзе» Юліян Сямёнаў і Яўген Яўтушенка знаёміць чытачоў з вершамі 8гадовай Нікі Турбіной. Якая тэмпература сэрца ў гэтага дзіцяці? Ты спі, земля, такая голубая, такая невесомая, земная, я буду вечным сторожем твоим. А вось яшчэ мама родная, аб чым клапоціцца акселератка 20-го стагоддзя, што хвалюе яе дзіцячае сэрца, як разумее чалавек лёс. Не забывайте добрые слова, и добрые дела не засыпайте хламом, иначе будет вам обманом предсказанная временем судьба. Трэба выразаць вершы Нікі Турбіной. Слава ўзяў нажніцы. Трэба абавязкова далучыць свайго Славіка да чароўнай крыніцы паэзіі. Няхай не зможа пісаць вершы, усім не дадзена, але любіць іх, умець наталяцца імі добры чалавек павінен абавязкова. Слава звярнуў увагу на кароткае паведамленне ў «Камсамолке». У бліжэйшы час мы пазнаёмім сваіх чытачоў з адважным афіцэрам Георгіем Кудзінавым. Граната ўпала ў баявое аддзяленне машыны, і толькі дзякуючы мужнасці Георгія Кудзінава было выратавана жыццё курсанта, хаця сам афіцэр атрымаў сур'ёзныя раненні. За мужнасць і адвагу ён узнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі. Слава вырашыў абавязкова не прапусціць нумар газеты з нарысам пра Кудзінава. Баявы ордэн Чырвонай зоркі ўяўляўся яму велічнай і самай прыгожай узнагародай. Чырвоная зорка на грудзях, што можа быць большым сімвалам для вызначэння мужнасці? Не ведаў, не мог ведаць і нават не прачуваў Вячаслаў Сцяпанаў, што менавіта за сённяшні дзень, 3 верасня, коштам асабістага жыцця і ён будзе адзначаны такой урадавай узнагародай. А пакуль што Слава вызначаў вячэрнюю праграму на сённяшні дзень. Трэба раней вярнуцца з участка і ў 19:00 паглядзець міжнародны турнір па хакеі Кубак Канады. Сёння цэнтральная гульня – зборная СССР, зборная Чэхаславакіі. Пасля праграмы «Час» фільм «Вечны кліч». Які цікавы вечар чакаецца. Трэба толькі абавязкова вярнуцца раней.
Слава зірнуў на гадзіннік, з якім не развітваўся і ноччу, здымаў толькі, як купаўся, ды ў лазні. Нястомныя стрэлкі, малая і вялікая, падбіраліся пад 8. Трэба будзіць Іру і Славіка, але яшчэ няхай трохі паспяць. Круглы гадзіннік «Перамога» з выразным цыферблатам і секунднай стрэлкай заўсёды нагадваў славу дзеда Андрэя, мамінага тату. Яны, кажуць, падобныя адзін на аднаго, ростам каржакаватыя, круглатварыя, з задуменнымі вачыма, з застылай смяшынкай на вуснах, яўнай прыкметай дабрыні і спагадлівай душэўнасці. Некалі яшчэ да арміі, калі Слава вучыўся ў аўташколе, дзед Андрэй папрасіў унука парэзаць дровы на зіму. Захвоціў: «Я заплачу, унучак». Слава, лічыш, яшчэ школьнік, не такі ўжо дарослы, не абрадаваўся дзедаваму рублю, а закрыўдаваў: «Дзядуля, а якую возьмеце з мяне плату за маю маму?» «Умніца, мой Славік, светлую галаву маеш. Не хвалюйцеся, дзядуля, дровы вашы, як у казцы, па вашаму веленню, па майму хаценню, будуць парэзаны». Слава арганізаваў сяброў, і некалькі вечароў шчыравалі ў дзедавым двары. А пасля ён бегаў цэлы тыдзень калоць дровы, складваць. Да дня нараджэння Славы 17 сакавіка, якраз жа ў той год, калі ўнук збіраўся ісці служыць у армію, дзед Андрэй і баба Агапа падарылі яму гадзіннік «Перамога». З ім ён служыў у ракетнай часці, з ім вывяраў час і ў міліцэйскай службе. Цяпер дзедава «Перамога» падказвала: пара. Наступіў той крытычны ранішні момант, калі трэба хутка рабіць усё звыклае і патрэбнае, каб не спазніцца на службу. Пабудзіў Іру і Славіка. Ціхенька, як на каціных лапах, ён прабраўся з кухні ў спальню. Толькі новыя дзверы, двухстворкавыя і філёнгавыя, якія сам змайстраваў, нядаўна павесіў у зале, крыху падвялі. Яны з змазанымі петлямі віскнулі, і гэтага было дастаткова, каб Іра і Славік сустрэлі яго з раскрытымі вачыма. Тым не менш, ласкава паўшчуваў: «Сонькі, пара ўставаць, сонца на неба, сон вон». «А мы не сонькі, тата, мы даўно не спім», – усміхнуўся малы Славік, і вялікі Славік пацалаваў яго пшанічную галоўку. «Мы табе не хацелі мяшаць працаваць», – азвалася Іра. «Ты ж, відаць, як заўсёды пісаў пратаколы». «Не, Ірка, сёння думаў пра жыццё і чытаў газеты», – прызнаўся Слава і пацалаваў жонку. «А цяпер на зарадку станавіся». Славік і Іра хуценька надзелі спартыўныя касцюмы, пачалі паслухмяна выконваць усе бацькавы каманды. З віскатам і добрым настроем мыліся халоднай вадой, апетытна снедалі. І вось праз колькі хвілін усе гатовы. Іра і Славік заўжды выходзілі крышку раней. Славіка трэба ў сад адвезці, самой ехаць аўтобусам ці не праз увесь Рагачоў. «Ну, шчасліва, Слава!» Іра памкнулася да мужа, прыціснулася шчакой да яго твару. «Не баўся позна, будзем вельмі чакаць». «А ты, татка, пісталет не забудзешся ўзяць?» – нагадаў сын. «Ой, Славік, мне без яго аніяк нельга», – усміхнуўся Слава, падняў сына на рукі, моцна-моцна прыгарнуў да сябе. «Мой залаценькі, мой пшанічны каласок, да вечара». «Тата, а ты бандытаў сёння будзеш лавіць?» Славік не прапусціў задаць сваё пытанне. «Калі патрапіцца, сынок, абавязкова буду. Ты не баішся іх?» «Ніколечкі. Яны самі паганыя трусліўцы». «Калі будуць уцякаць, страляй!» – даў параду Славік і папрасіў. «Толькі мне пусты патрон прынясі, я буду свістаць у яго, як Сяргейка ў садзіку». «Добра, добра, мой родненькі». Слава яшчэ раз пацалаваў сына і чамусьці сёння пазіраў услед ім, Іры і Славіку, з жалем і шкадаваннем. Стаяў ля акна, пакуль былі бачны, пакуль ішлі па двары, пасля па вуліцы, пакуль не схаваліся за вуглом чырвонай будыніны. Цяпер і Слава пачаў збірацца на службу. Зазірнуў у карычневую папку, перагарнуў там заявы, пратаколы, асабістыя запісы, прыкінуў, што здаць у аддзел, што сёння ўзяць на кантроль. Падклаў у папку чыстай паперы. Праверыў шарыкавую ручку, піша. Праўда, зялёны стрыжань, лаўчэй бы сіні, але ж і гэтыя выпускаюць, не зубы чысціць, а пісаць імі. Зазірнуў у дыпламат, блакнот,
фарба для хімулоўнікаў, пачак беламору. Няхай усё ляжыць, спатрэбіцца. Надзеў кітель, зашпіліў на ўсе гузікі, абцягнуў крысона кобурой, падышоў да люстэрка, ускінуў на галаву фуражку, казырок нахіліў крыху ўлева. Пільна паўзіраўся ў свой твар. З-пад броваў маладзічкоў пазіраюць строгія вочы, губы пульхныя, ружаватыя, як у сястры Наташы. Адметныя прыкметы, радзімка каля правага вока і вушы пытальнікам. На некалі поўным акруглым твары гады пачынаюць снаваць тонкія павуцінкі маршчын. Павярнуўся ўправа-ўлева, падміргнуў сабе бравы. Нейкае імгненне стаяў смірна, у вушах міжволі згучалі словы начальніка міліцыі, звернутыя да ўсіх. Загадваю заступіць на ахову грамадскага парадку, прынясенні службы, строга захоўваць сацыялістычную законнасць, ветлівасць, культуру ў рабоце. Сцяпанаў казырнуў сабе, акінуў позіркам хату. Прыпыніў вочы на дзвярах, якія сам зрабіў. Ніштаватыя атрымаліся, толькі пафарбаваць не паспеў, моў наступныя выхадныя. Выйшаў на ганак, зачыніў дзверы на ключ, скіраваў да будкі, бо Венера ад радасці, што бачыць гаспадара, немаведама як вішчала, віляла хвастом, нібыта вось-вось адвінціцца і рвала ланцужок аж да хрыпаты ў горле. Сумна адной, хочацца ласкі. Чакай, Венера, сёння прыеду раней. Слава пагладзіў калматую галаву вернага вартаўніка, наказаў пільнаваць двор. З Хлеўчука выкаціў сіні матацыкл з каляскай, на якой напісана «Міліцыя». Паклаў у каляску карычневую папку, дыпламат, фуражку, адзеў шлем. Узяўся за ручкі, націснуў на стартар. Матацыкл нехаця фыркнуў, адмаўляўся слухацца, але ўрэшце завёўся. Сцяпанаў выехаў з двара, зачыніў брамку. Перад тым, як включыць хуткасць і даць газу, кінуў развітальны позірк на сваю хатку. Зірнуў на гадзіннік 8:45. Якраз да 9 трапіць у аддзел. Матацыкл імкліва пакаціўся па вуліцы Клімука. Вячаслаў любіў тэхніку. Яшчэ ў школе змайстраваў мадэль рухавіка ўнутранага згарання. Да арміі закончыў курсы аўташколы, пасля працаваў майстрам у той жа школе, завочна закончыў баўбруйскі аўтатэхнікум. Працуючы ў сельгасхіміі, змайстраваў электрафікаваны стэнд для навучання шафёраў. Але ён любіў усялякія машыны не толькі таму, што дасканала ведаў іх. Падабалася хуткасць, каб аж вецер у вушах. Тады адчуваў сябе з крыламі, здаецца, падымаўся ўвысь і адтуль з заміраючым узнёслым сэрцам ляцеў над роднымі краявідамі. Ён і цяпер з настроем ляцеў па асфальтаваных вуліцах Рагачова, і адчувалася, што матацыклам управляе не проста ліхач, а валадар матора і хуткасці, для якога правілы дарожнага руху такі ж закон, як для ўсіх вадзіцеляў. Каля аддзела міліцыі тармазнуў, бадзёра саскочыў з сядзення. Наступіў нейкі дзіўны дзень, калі ён усяму радаваўся і ўсё прыкмячаў у непаўторнасці. Вось і цяпер новы будынак міліцыі падаўся яму вельмі арыгінальным, светлым. Колькі суботнікаў правялі тут усім аддзелам, каб хутчэй справіць наваселле, каб атрымаць добрыя ўмовы для працы. А пасля арганізавалі хор, выступілі з канцэртам у дзень міліцыі. Здаецца, пад музыку з песенным настроем увайшоў Сцяпанаў у пакой нумар 9 на першым паверсе, дзе стаяў яго рабочы стол. «Што з табой, Слава, свецішся ўвесь?» – спытаў Жаркевіч. «Мо таму, Мікалай, што сонца сёння запаліў». Сцяпанаў зняў фуражку, загадкава паглядзеў на калегу. «Ты ведаеш, калі сонца сёння ўзышло?» «Ён пад раніцу любіць храпака задаць», – падтрымаў размову Саша Літвінаў. «Дык вось, хлопцы, каб ведалі, сёння 3 верасня, сёння ўзнялося ў 6 гадзін 37 хвілін.
Устаў раненька і ўсё бачыў. Неба з цёмнага становіцца шэрым, пасля сівым, белым і пачынае паступова плавіцца, жаўцее, чырванее, барвавее, да раптам як бы хто выхоплівае з жароўні вялізны кругляк распаленага да барвы металу, і на небе завісае сонца. Чым вышэй падымаецца, тым больш прамяністым і зыркім становіцца. Вось так і пачаўся сонечны дзень. «Паэт ты, Вячаслаў, такое ўбачыць!» – пахваліў, пазайздросціў адначасна старшы інспектар Жаркевіч. «На нашай рабоце, Мікалай, трэба быць крыху і лірыкам, а то душа задубянее». «Скажы чэсна, Слава, маладая жонка дапамагае быць паэтам?» Лейтенант Літвінаў пазіраў на Сцяпанова так, нібыта сваім пытаннем трапіў у самы яблык. «Дапамагае», – адказаў Вячаслаў. І прыгадаў, як трывожна крычала Іра з прасонку, але пра гэта не прызнаўся таварышам. У аддзеле Сцяпанаў затрымаўся амаль да абеду. Пасля нарады меў зручны момант пагаварыць з начальнікам палітаддзела капітанам Купрыенкам, але не адчаіўся. Даўно выспявала просьба папрасіцца на вучобу ў вышэйшую школу міліцыі. Хацелася ўдасканаліць сваю службу да высокай класнасці. Курсы, якія закончыў у Гомелі і Мінску, адчуваў далёка не задавальнялі яго. Да Уладзіміра Васильевича Купрыенкі Сцяпанаў меў асаблівыя пачуцці. Душэўны і строгі, галоўнае, што падкупляла ў начальніка палітаддзела тонкае веданне чалавечай псіхалогіі. Гэта, відаць, спадчыннае, бо яго бацька ўсё жыццё працаваў у міліцыі. І сын таксама пачынаў участковым інспектарам, пасля вучыўся ў Магілёве і Ленінградзе. Размову з Купрыенкам, а мо і з самім начальнікам міліцыі, падпалкоўнікам Бойкам, Вячаслаў вырашыў адкласці на пазней. Трэба яшчэ папрацаваць, пакруціцца на ўчастку. Ды і, відаць, не тактоўна запар дзве просьбы выдаваць. Нядаўна ж падаў рапарт, каб паставілі ў чаргу на жыллё. Супакоіўшы сябе, што правільна паступіў, не палез з просьбай да Купрыенкі, Сцяпанаў далажыў дзяжурнаму па аддзеле аб сваіх рабочых планах да канца дня, выйшаў на вуліцу. Заводзячы матацыкл, падумаў, дзяжурнаму далажыў, што паеду на ўчастак, а маме? Яна ж наш нястомны дзяжурны па сям'і, трэба на хвілінку ўбачыцца, не быў ужо з тыдзень. Сцяпанаў ехаў па шумнай вуліцы Леніна і міжволі прыгадваў адзін эпізод маленства. Мама, як толькі стала на ногі апошняя з дзяцей Наташка, пайшла працаваць на агароднінна-сушыльны завод. Бацька зранку да вечара пасвіў кароў. Малым давяраліся хата, агарод і ўся жыўнасць у хляве. Найчасцей мама прасіла памыць падлогу. Хата вялікая, 6 пакояў, да яшчэ веранда, кухня. Пакуль усюды павычышчаюць, глядзіш, і бацькі вернуцца дамоў. Мікалай Рыгорович аднойчы нават заступіўся за дзяцей. «Што ты, Феня, ўсё ім загадваеш падлогу мыць? Згное дошкі!» «Нічога, Мікола, падлогу новую вымасцім, затое занятак ёсць». Феня Андрэевна заўжды імкнулася ведаць усё пра сваіх дзяцей, чым займаюцца, што робяць, дзе бываюць, з кім сябруюць. І вось аднойчы, застаўшыся адны, дзеці змовіліся пайсці ў лес і назбіраць ягад. Падбухторыў усіх старэйшы Валерык. Ён быў тады ўжо ў 5 класе. Першакласнік Слава змікіціў, што мама за такую самаволку будзе вельмі перажываць. Ён тайком ад усіх пакінуў на стале запіску. «Мама, не хвалюйся, мы ўсе пайшлі ў лес па ягады». Вярнулася мама з работы. Божа, дзяцей няма. Гатова немаведама, што рабіць. Аж зірк, запіска на стале. Прачытала і бягом у лес. Дзе шукаць? Аж чуе, а над вячоркам лясное рэха званчэйшае ідуць гуртам. Святлана гаворыць: «От мама абрадуецца, колькі ягад набралі». А Славіку адказ: «Не радуйся, мамка дасць нам». Ні жывая, ні мёртвая сустрэла мама дзяцей, як убачыла іх з чорнымі роцікамі ды поўнымі слоікамі чарніц, дык ажно ногі падкасіліся, а сунулася ў траву, падбеглі малыя. «Хто ж вам дазволіў адным ісці ў лес?»
Я, мама, падгаварыў, прызнаўся Валерык. Хацелі табе з татам гасцініц падрыхтаваць. А я, мама, казаў, не трэба ісці, будзеш хвалявацца. Калі мяне не паслухаліся, напісаў, каб ніхто не бачыў табе запіску. Больш адны ў лес не хадзіце, ціха папрасіла мама. Не будзем, паабяцалі дзеці, бо маміна слова для іх самае дарагое. Цяпер участковы інспектор міліцыі Вячаслаў Сцяпанаў пад'ехаў к жылому дому, дзе жывуць бацькі-пенсіянеры, каб далажыць, што ўпраўляецца па справах службы на свой участак. Кароткі званок у дзверы. Адчыніла мама. «Сынок мой, праходзь, родны». Пацалаваліся. «Я, мама, на хвілінку». «Ой, ды ў нас госці». Слава пайшоў насустрач сястры Наташы, ласкава паздароўкаліся. Выбег Дзяніска, Наташын сын, і яго прывеціў Слава. «Ох, як жа ты хутка расцеш, Дзяніс. Калі да Славіка ў госці прыедзеш? А ў яго ёсць аўтамат?» «Ёсць, ён збіраецца з ім ісці вайной на камароў». «Прыеду», – паабяцаў Дзяніска. «Дайце ж мне хаця падступіцца к сыну», – папрасіў Мікалай Рыгорович. І мужчыны стрымана павіталіся. «Мо перакусіш, сынок?» – прапанавала Феня Андрэевна. «А што ёсць?» «Боршч з мясам, малако, булка. То і добра». Усе сабраліся на кухні. Славу усадзілі за стол, астатнія прылакаваліся на канапе. «Дык я што, адзін буду есці?» «А мы ж толькі паабедалі», – сказаў Мікалай Рыгорович. «Еш, сынок, табе вечна, Славік, некалі, спяшаешся заўжды». «Такая служба, мама, сам выбраў і не шкадую». «А я ўжо такі баюся запрашаць у свой Бабруйск», – азвалася Наташа. «Узяў бы і нас калі-небудзь усёй сям'ёй наведаў, у тэатр сходзім». «Прыеду абавязкова. Бабруйскія рыбакі на Дняпры пабіліся, трэба разбірацца». Падбег Дзяніска з шыткам. «Дядя Слава, намалюй мне што-небудзь». Слава адвярнуўся ад абедзенага стала, ухапіў шытак, аловак і намаляваў страшных, лупатых і насатых чалавечкаў. «Во, Дзяніска, з якімі рыламі бываюць людзі». Слава дапіў малако, падзякаваў маме, пачаў збірацца. «Моб застаўся». У голасе бацькі гучала няўпэўненасць, ён добра разумеў сыну характар. «Ай, тата, ты ж ведаеш мой галоўны недахоп. У мяне пастаянна чагосьці не хапае. Цяпер у мяне столькі клопатаў, мала сутак». «Глядзі, сынок, беражы сябе», – папрасіла Феня Андрэевна. «Ой, моя нястомная клапатніца». Слава прытуліў да сябе маму, прыпаў вуснамі да яе пасівелай галавы. «Слава, прыедь ды тэлевізар падладзь. Засняжыў», – сказаў наўздагон бацька. «Абавязкова, тата». Усе, хто быў у кватэры, кінуліся да акна. Матацыкл не заводзіўся. «О, ты добра», – абрадаваўся Мікалай Рыгорович, – «мо вернецца». Матацыкл урэшце чмыхнуў, загудзеў. Слава надзеў шлем, ускочыў на сядзенне, як на зацуглянага коня, паехаў. Ля акна стаялі Феня Андрэевна, Мікалай Рыгорович, Наташа, Дзяніска. Усім хацелася, каб Слава азірнуўся на іх, усміхнуўся ім, махнуў рукой. Не азірнуўся, не усміхнуўся, не махнуў, паехаў на службу. Пасля дамоўкі ў Сцяпанава пагоршыўся настрой. Нешта тупое балюча кранала сэрца. Ехаў і разбіраўся з сабою. Мо гэта сядзела ў ім адчуванне віны перад мамай. Ускочыў, як з жару ухапіў, толькі развярэдзіў усіх. Але ж лепш, чым бы зусім не пабачыліся. Трэба дома бываць часцей. Бацькі заслугоўваюць большай увагі. Толькі вось часу, каб хто пазычыў. А мо не ўмею працаваць, таму і часу не стае. Чаму ж пагоршыўся настрой? Ці не ад таго, што мама, бацька і сястра праводзілі яго да дзвярэй, як бы развітваліся надоўга. Адагнаў прывередлівую думку, бо што з ім можа здарыцца? Абавязкова і тэлевізар ім адрамантуе, у Бабруйск з'ездзіць. Няхай вераць, зробіць усё неўзабаве. Урэшце Вячаслаў знайшоў адгадку. Восень. Менавіта яна не ў прыкмет цісне на настрой. Хто ж сказаў, што восень унылая пара? Зірні, паэт, якімі барвамі гарыць лес. Вячаслаў адчуў, што і матацыкл пад ім стаў лягчэйшым, больш паслухмяным і сам павесялеў.
Як бы ні круціўся час, ён усё бліжэй да вечара, да сустрэчы з сям'ёй, да жаданага хакея. Усё так, але восень скіравала думкі на свой лад. Дзівак чалавек чакае вечара. Вечар, як і восень, пара падрахункаў пражытага, зробленага, здабытага. Ці заўсёды вясёлая пара, і калі яна чалавечая восень наступае. Пражытыя гады не заўсёды чалавечае багацце. Бывае, што пустацветам старэе чалавек, а бывае, што і да маладога прыходзіць умалотная восень. Матацыкл Сцяпанова ўскочыў у вялікую вёску Дварэц. Людзі паважліва віталіся з ім. Зайшоў у сельсавет, перагаварыў з работнікамі, усё ціха, спакойна. Узяў накірунак на Забалоцце. Па дарозе заправіў матацыкл. Пабываў яшчэ ў адным сельсавеце. Зноў жа ўсё ціха і спакойна. Вырашыў праехаць у невялікую вёску Марусіна, што на паўдарозе ад Забалоцця да Рагачова. Далёкія вёскі пакінуў на іншы дзень. Сёння ж абяцаў вярнуцца дамоў раней. А ад Марусіна да яго пасёлка касманаўтаў кіламетраў 5-6. Лічы, як дома. На павароце павярнуў улева, і матацыкл загепаўся па калдобінах. Адно трымай руль, ды сам трымайся, каб не шмякнуцца ў гразь. Дарога пролягала цераз бульбяны палетак, узрыты капалкамі. Бачны сляды трактароў ды калёсных павозак. Яшчэ адзін паварот улева, і Сцяпанаў тармазнуў матацыкл перад першай забудовай. З агародчыка вытыркнулася ўзлахмачаная галава бабці, капала бульбу, разагнулася пацікавіцца, хто едзе. «Падкажыце, бабуля, дзе тут жыве Маруся Заяц?» «Едь, сынок, цераз усё сяло, пасля возьмешся левай рукі, наводшыбе ўбачыш хату з антэнай, побач копанка, там і шукай Марусю, калі знойдзеш. Дзякуй». Вячаслаў ехаў па Градскай вуліцы, і перад вачыма стаяў дзіўны, як з пярэпалуху, твар бабці. З ахвотай расказвала, дзе жыве Маруся, нібыта жадала, каб там пабываў міліцыянер. Але чаму сказала «шукай, калі знойдзеш»? Нешта ведае і яна. От жа трэба было пастаяць, распытаць, а то адразу «дзякуй» і газануў, дакараў сябе Вячаслаў. Да Марусі Заяц ён збіраўся заехаць даўно. Працавала і жыла ў Рагачове, выселілі за п'янства, распусту. Прыехала сюды да маці. Чым займаецца, як паводзіць сябе, ці прапісана, дзе працуе. Вось якіх пытанняў на запасе участковы інспектар Сцяпанаў да дармаедкі. Ехаў, пракручваў, пра што спытае, чым пацікавіцца, як правядзе з ёй гутарку. І ўсё толькі абураўся. 5-ы дзесятак размяняла кабета, 3 дзяцей займела немаведама ад каго, а за розум так і не ўзялася. Пара падумаць, калі не пра сябе, дык пра сыноў, дачку, якіх пусціла ў свет, кім стануць, якую дарогу выберуць, няўжо ж возьмуць за ўзор матчыны паводзіны, ідэалы, што пакіне ім у спадчыну. Вуліца ў вёсцы Марусіна, як і сама вёска, кароткая. Таму Вячаслаў не прыкмеціў, як прагнаў матацыкл па бязлюднай дарозе, павярнуў крута ўлева, як раіла бабця, і апынуўся перад драўлянай будынінай наводшыбе. Па ўсіх прыкметах у гэтай глушне закубравалася Маруся Заяц. Сцяпанаў паставіў матацыкл ля брамы, заглушыў матор, зняў шлем, кінуў каляску. Надзеў фуражку, прыхапіў з сабой карычневую папку. Можна ўваходзіць. Па звычцы кінуў вострым позіркам наўкол, як бы фатаграфаваў у памяці ўсё, што прыкмячаў. Дварышча, як замак, апаясана плотам, забудовамі ўпрытык. Усярэдзіне звіняць ланцугамі сабакі. Вячаслаў паспрабаваў адчыніць брамку, закрыта з сярэдзіны. Падышоў пад вокны. Нейкая трывожная мітусня кінулася яму ў вочы. Матляліся фіранкі, як бы чуваць тупат. Агідай кальнула сэрца. Зашавялілася клапаўё, не чакалі міліцыянера. Ён ведаў, што каля Марусінай хаты часта прыпыняюцца машыны, матацыклы. Заязджаюць адвесці душу. З кім? Відаць, і тых, хто завітвае сюды, трэба праверыць.
Сцяпанаў ад сваіх намераў ніколі не адступаўся. Вячаслаў прыкмеціў, што брамка загарода адкрыта насцеж. Праз яе і вырашыў увайсці няпрошаным і нечаканым. Дзе, а ў гэтым доме знаў, радасці да яго прыходу не праявяць. Ён увойдзе сюды афіцыйным прадстаўніком савецкай улады, салдатам справядлівасці. Пакуль агібаў сялібу з левага боку, яшчэ раз агледзеў мясцовасць. Адразу ж за агародамі пачынаецца беразняк, а далей векавы лес, яшчэ даваенны. Наваколле восеньскай пазалоце, а над ім чысцюткі блакітны парасон вераснёўскага мроева. Было па-летняму спякотна. Сцяпанаў яшчэ раз акінуў позіркам лес, сады, нівы, неба, усё, што магло цешыць і супакойваць сэрца, і рашуча ўзяўся за брамку, ступіў у двор. Гноем і цвіллю дыхнула ад хлява і склепа, шэрасцю ад усадзістай і падслепаватай хаты. Сабакі з чырвонымі вачыма пачалі драць горлы і зямлю. З хаты, як з чорнай нары, выскачала расхлістаная ускудлачаная кабета. У яе вачах сядзеў дзікі сполах, на твары застыў страх. Сінія патрэсканыя губы трымцелі, ад яе патыхала гарэлкай і цыгарэтамі. «Марыя Александраўна Заяц?» – строга спытаў участковы. «Так», – кабета круціла ў руках хустку. Участковы інспектар міліцыі Сцяпанаў прадставіўся па ўсіх правілах міліцыянер і ўзяў пад казырок. Прыехаў абследаваць умовы жыцця, хачу даведацца, дзе і кім працуеце, ці прапісаны тут. Прашу для пачатку прад'явіць пашпарт. Ён там, у хаце. Я зараз прынясу. А ў хату чаму не запрашаеце? Сцяпанову трэба ж абавязкова агледзець усё, каб мець пэўнае ўяўленне пра Марусін гадзючнік. А мне што, калі ласка, толькі... Што толькі? Не прыбрана, не чакала. А я заўсёды нечакана прыязджаю. На тое мы і міліцыя. Маруся ішла да дзвярэй, падымалася па прыступках на ганак, і Сцяпанаў прыкмеціў, як падкошваюцца ў яе ногі. Вочы бегаюць, што ў злодзея. Эйш, выфранцілася, ні пава, ні варона. Пра такіх кажуць, лоўка спявае, а за пазухай камень трымае. Ад мяне, маладзіца, не схаваеш нічога, нагледзеўся ўсялякіх. У нізкай прыбудове Маруся прыпынілася, рыбінымі вачыма умольна азірнула на Сцяпанова, агідна скрывіла рот. «Таварыш міліцыянер, пабудзьце тут, я зараз вынесу пашпарт». За гэтае імгненне Вячаслаў ужо паспеў агледзець цёмны пакой. Шэрая бярлога ўздоўж сцяны, шкафчыкі розных памераў і стол з закуссю, недапітай пляшкай. У попельніцы дымяцца цыгарэты. А галоўнае, што ён прыкмеціў, на стале стаялі 3 шклянкі. З некім жа жлукціла гарэлку. З кім? Хто яе дружкі? Зручны момант даведацца пра ўсё. Для чаго ж тады сюды ехаў? Таму ён катэгарычна запярэчыў гаспадыні. «Не, чаго ж мне стаяць у гэтай цемені? Пакажыце сваю хату. Хто тут яшчэ жыве?» Маруся нерашуча пераступіла парог, як бы нехаця. «А мо яна разыгрывае перада мной спалоханую авечку?» – падумаў Сцяпанаў. «Знарок бавіць час? Дае магчымасць некаму схавацца, даць лататы праз акно?» Такія здагадкі падбавілі рашучасці, і ён уладарна пакрочыў у наступны пакой. Злева руская печ чорным зеўралам пазірала на Сцяпанова. У запечку ложак, а на ім старая жанчына. На печы яшчэ старэйшая бабця. «Моя мама і моя бабка», – дрыжачым голасам прадставіла Маруся. «Добры дзень», – паздароўкаўся Сцяпанаў. Старыя ў адказ яму моўчкі кіўнулі галовамі і некуды далёка пазіралі сваімі ўтрапёнымі вачыма, як бы бачыўся ім той свет, а на гэтым яны толькі прысутнічалі, нічога тут не бачылі і не жадалі бачыць і знаць. Далей Вячаслаў не аглядваў пакой. Яго насцярожыў падазроны шорхат на чыстай палавіне, як бы нейкая валтузня. «Там хто?» «Унучак Олег гуляецца». «Унучак?» – перапытаў Сцяпанаў і ступіў да дзвярэй. Маруся кошкай скочыла ўперад, закрыла сабой дзверы, засталося выпусціць кіпці. «Не трэба, прашу вас». «Чаму? Што ў вас там робіцца?» Сцяпанаў не дачакаўся адказу, злёгку датыкнуўся да Марусінага пляча, даючы зразумець, каб саступіла з дарогі.
Эх, Маруся, Маруся, сівая душа, у цябе ж была магчымасць шапарнуць Сцяпану ў адно адзінае слова «сцеражыся». Не зрабіла гэтага, не хапіла смеласці. Ты клапацілася за сваіх сябрукоў, зладзеяў і сабутэльнікаў, толькі таму і не хацела, каб заходзіў міліцыянер у чысты пакой. Няўжо такімі чорнымі шорамі закрыўся для цябе ўвесь свет, што не ўбачыла ясных і добрых яго вачэй? Няўжо не здрыганулася тваё мацярынскае сэрца ад уяўлення, што можа здарыцца, калі трапіць участковы, амаль жа аднагодак твайго старэйшага сына у лапы параненых і загнаных у кут звяроў? Ён жа ратаваць цябе прыйшоў, Маруся. Клапаціўся, каб была прапісана, працавала, як усе сумленныя людзі. Ён жа збіраўся пагаварыць з табой пра дзяцей, як і чаму вучыш іх. Ты спалохалася за сваіх сябрукоў, ды якія ўрэшце яны табе сябрукі, яны прыблуды, клапы, нечысць на здаровым целе. Ты дала ім магчымасць схавацца, адсапсціся, агледзецца і паверыць у беспакаранасць. Пра што можна гаварыць са зладзеямі, выпіваючы з імі? Няўжо ніколі не скаланулася тваё сэрца, калі свайго сына Міцю Зайца, школьніка з чырвоным гальштукам, пасылала ганцом па гарэлку, вучыла хлусіць, хітраваць, маўчаць? Аднымі і тымі ж рукамі здароўкалася са зладзеямі, брала шклянку і гладзіла па галоўцы сына. Няўжо нельга зразумець, што гэта брыдка, агідна, а яшчэ злачынна? Няўжо спалася табе спакойна, Маруся? Няўжо не жахалася ад цяжкіх сноў? Відаць, калі жахалася, то ад уяўлення таго, што калі-небудзь абавязкова прыйдзе чалавек у форме з сінімі пагонамі і строга спытае: «Як жывеш, Маруся?» Ты баялася гэтага, а ты б радавалася, чакала б такой сустрэчы. Тады яна стала б тваім ачышчэннем, пачаткам нармальнага жыцця. Ты баялася, Маруся, чалавека ў міліцэйскай форме, а не падумала, як сапраўды стала б страшна, каб зусім не стала салдатаў справядлівасці, што б рабіла ўсялякая нечысць, каб адчула вольніцу, беспакаранасць. Можа, у далёкім будучым, калі ўсе людзі стануць на абарону дабрыні і справядлівасці, і адпадзе неабходнасць у міліцыі. Але ж пакуль ёй даручана абараняць гонар людзей, іх спакой. І таму салдатамі міліцыі, як правіла, становіцца лепшыя з лепшых сыноў. Не, Маруся, не маці ты, не чалавек, калі дазволіла Сцяпану уступіць на чыстую сваю палавіну. Якая ж яна чыстая? Ты акрывавіла, спаганіла старадаўні народны звычай, калі ў чыстай палавіне хаты заўжды збіраліся самыя жаданыя госці, там адбываліся самыя светлыя святы. Ты ж са сваёй чыстай палавіны зрабіла клетку для параненых звяроў і ў гэту загадзь упусціла чыстага, ненастроенага на лютую барацьбу са звярамі міліцыянера Вячаслава Сцяпанова. Эх, Маруся, сівая твоя душа! Сцяпан уступіў у пакой. Пасярэдзіне белая грубка, за ёй ложак. Крок, яшчэ адзін крок. Пад ложкам чмыхнуў мужчына, відаць, пыл залез у нос. І тут жа адгукнуўся тонкі дзіцячы галасок. Хацеў пасмяяцца з чмыхуна, але толькі коротка піскнуў, што мышка мо сам закрыў рот, ці нехта закрыў яму. Участковы ступіў яшчэ адзін крок, прыгнуўся і ўбачыў пад ложкам здаравеннага мужчыну. Таўсценны мех касцей і мяса. Як толькі ўсунуўся туды. «Прашу вас, вылазьце», – загадаў Сцяпану. «А не пальнеш са сваёй пушкі, начальнік?» – як з бочкі адгукнуўся глухі голас. Сцяпанаў насцярожыўся, даткнуўся правай рукой да кабуры з пісталетам. Чаму адразу пра пушку загаварыў? Значыць, ёсць чаго баяцца. Вячаслаў памкнуўся адшпіліць кабуру, але імгненна пранеслася думка. Там жа дзіцё, у хаце жанчыны. Прымяненне зброі – выключны выпадак. Паспею, калі што. Відаць, пад ложкам нехта з калгасных п'янтосаў. Трэба вывесці яго на чыстую ваду.
У наступную секунду Сцяпанаў больш строга і настойліва паўтарыў свой загад: «Вылазьце!» Першым выскачыў чарнявы хлопчык з вачыма-шчылінкамі і кінуўся да бабы Марусі. За ім, шкрабаючы рукамі, каленямі, пакрэктаваючы, вылазіў з-пад ложка лемехаваты дзяцюк. Вылез і не зводзіў вачэй з міліцыянера. Сцяпанаў атарапеў. Сэрца затахкала, але выгляду не падаў, што вельмі ўсхваляваўся. Перад ім паўстала чалавечая гара. Ён. Рагачоўскі жывёлавод, якога ўжо каторы дзень шукае ўся міліцыя. Вярзіла. Трэба тэрмінова браць. Як? Галоўнае не панікаваць. Спакойна. Цяпер вытрымка і цвёрдасць яго зброя. Участковы інспектар Сцяпанаў, ліхаманкава назваўся. Прашу. Вячаслаў не дагаварыў тое, што хацеў сказаць. Ззаду зашипеў гадючы голас. «Спакойна, гражданін начальнік!» У тое же мгненне ён адчуў халодны дотык металічнага ствала ў спіну. Сцяпанаў ірвануўся да кабуры. Яму б толькі некалькі секунд, але гэтыя секунды, як кісларод, перакрыў Вярзіла. Ён убачыў, што сівы тыграм выскачыў з-за фіранкі і прыткнуў маузер да спіны участковага. Яшчэ секунда, і на памкненне да самаабароны ён выпусціць у лягавага ўсю абойму. Каб апярэдзіць гэты нечаканы і нежаданы для ўсіх зыход, Вярзіла, які стаяў перад Сцяпанаў сантыметраў на 30 вышэй за яго, падняў рукі кувалды і з усяе сілы апусціў на галаву міліцыянера. Аглушаны моцным ударам, Сцяпанаў упаў, страціў прытомнасць. У сівога і Вярзілы было дастаткова часу, каб абязброіць участковага, змовіцца аб далейшым злачынстве. Вячаслаў апрытомліваў, як прачынаўся. Туманная млявасць праплывала ў галаве. Расплюшчыў вейкі, чырвонае полымя ударыла па вачах. Ад болю і гарачыні сцяўся ўвесь і зноў заплюшчыў вочы. Цяпер з вяртаннем свядомасці пачаў прыгадваць, дзе ён, што з ім. Паціху адкручваў назад падзеі. Вярзіла, гадючае шыпенне і халодны ствол у спіне, а далей бліскавіцы ў вачах, раскацісты пярун і цёмная ноч. Адкрыў вочы і зразумеў. Чырвонае полымя – гэта яго кроў на чырвонай падлозе. Цюкнула думка. Трэба не даць выгляду, што апрытомніў, а прыслухацца, ацаніць абстаноўку, каб прыняць правільнае рашэнне. У галаве шумела. Перад вачыма мітусіліся ружовыя колы, стваралі вузлаватае спляценне. Праз усе гэтыя перашкоды да яго, як з глыбокай бочкі, даляталі асобныя фразы Вярзілы і сівога, які ён склаў у пэўны змест. «Ачнецца, халера не возьме, лягавыя жывучыя. Ад твайго кулака цялкі не ачыналіся. А каб не мой кулак, ты б яго прапароў куляй. Дык што ж ты думаў даць яму, каб сваю цацку выхапіў? Тады б нам хана, лягавыя паляць метка». Сцяпанаў зразумеў, што сівы і Вярзіла ў суседнім пакоі. Па ўсім падобна, ён тут адзін, ціха. І, відаць, яны лічаць, што з ім усё кончана, забіты. Трэба выкарыстаць гэты момант. Рашучасць і імгненнасць могуць выратаваць. Трэба імгненна выхапіць пісталет і без роздуму, без прыцэлу пальнуць у той бок, адкуль далятаюць агідныя галасы. Пры шуме і паніцы можна браць іх, а калі не ўдасца, выскачаць цераз акно, перамахнуць плот і ў агароды, прыцягнуць увагу жыхароў Марусіна. План прадуманы, дзейнічаць. Вячаслаў рэзка ўскінуў правую руку да кабуры. Што ж гэта? Дзе яна? Мо перасунулася, як падаў? Спякотная да гаркаты маланка паласнула ў галаву.
Пісталета няма, абязброены. Цяжкі стогн вырваўся з грудзей. Тут жа да Сцяпанова падскочылі Сівы і Вярзіла. Яны стаялі пераможцамі. Ён ляжаў пераможаны. Пазіралі адзін на аднаго. «Што, гады подлыя, рана цешыцеся, салдаты за так не гінуць», – думаў Сцяпанаў. «Падымайся, зямляк», – першым азваўся Вярзіла, працягнуў руку. «Зямляк табе тамбоўскі воўк». Сцяпанаў сеў, галава ішла кругам, палохаўся, каб зноў не страціць прытомнасць. «Вы, гражданін начальнік, выбачайце яго», – пагарачыўся. Голас у Сівога віслівы, а морда тыгрыная. Сцяпанаў змоўчаў, цяжка гаварыць. Ды і пра што гаварыць з драпежнымі боўдзеламі. «Манюня!» – паклікаў Вярзіла. «Нясі вады і ўціральнік. Трэба начальніка крыху падмыць». Сцяпанаў сядзеў на падлозе запушчанай цяжкай галавой. Новы план выратавання закруціўся ў галаве. Вось зараз трэба рэзка ўскочыць і прыёмам каратэ зваліць аднаго і другога. Няўжо ж тады не падсобіць Маруся? Імгненным рыўком скочыў Сцяпанаў да Вярзілы. Але рыўка не атрымалася. Цяжкая галава і млявасць цела дрэнныя памочнікі ў такой сітуацыі. Яму закруцілі рукі аж да жывога хрусту ў плячах, пасадзілі на канапу. Абапал яго селі Сівы і Вярзіла. У іх руках з'явіліся ствалы. У Сівога маузер, у Вярзілы ТТ. «Вярніце маю зброю», – патрабаваў Сцяпанаў. «А ў цябе, начальнік, ніякай цацкі з сабой не было». Шрам у Сівога расплыўся, з-пад брову пазіралі шэрыя вочы. У пакоі зазірнула Маруся з вадой і ручніком. Сцяпанаў гнеўна зірнуў ёй у твар. Кабета адвяла вочы. «Пайшла адсюль, дай пагаварыць», – закамандаваў Сівы. «І каб без майго дазволу ніхто нагой з двара». Яна пакінула ў пакоі вядро з вадой, ручнік. Дзверы за ёй паслухмяна зачыніліся. Ініцыятыву перагавораў узяў на сябе Сівы. «Вось што, гражданін начальнік, давай разыдземся полюбоўна. Мы з вами можам разысціся толькі так. Вы ў турму, я ў міліцыю. Не гарачыся, не лезь раней бацькі ў пекла. Вы абкладзены, не выйсці вам адсюль. Мой маршрут вядомы ў аддзеле міліцыі». Сцяпанаў пачаў словамі дабіваць звярух. «Дык вось жа, начальнік, хочам цябе прасіць, каб вывез нас на сваім матацыкле далей ад Рагачова. Я ж цябе некалі падвозіў у горадзе», – крыва усміхнуўся Вярзіла. «Магу вас падвезці толькі ў аддзел міліцыі. У вас адна дарога, адзіная». Камсамолец загідаю зірнуў на страшныя вусатыя мардзелі. Сівы дастаў з кішэні і паказаў заклеены пачак грошай. «А за гэта жонка дзякуй скажа. Будзеш у цёплай пасцелі з ёй, і мы далей ад граху. Не прадаюся. У такім разе мы цябе самі вывезем. Раздзявайся», – скамандаваў Сівы. «Што?» Сцяпанаў рэзка вывернуў рукі з-за плячэй, садануў кулаком у нахабны твар Сівога. Той віскнуў і ад нечаканасці зваліўся з канапы. На участковага мядзведзем наваліўся Вярзіла, заламаў правую руку і жалезнай рукояткай пісталета грымнуў па галаве. «Так яму, дабівай», – пачуў Сцяпанаў злосны крык Сівога і страціў прытомнасць. Вярзіла сплюнуў, што мяснік, абцёр рукі аб ручнік, зачэрпнуў кварту вады, прагна каўтануў пару глыткоў, астатніе лінуў у белы твар участковага. На гэты раз яму хопіць пад завязку. Вярзіла ўзяў прапанаваную сябруком цыгарэту, закурыў. «Што рабіць будзем? Канчаць. Інакш ён нас кончыць», – вынес прыгавор Сівы. «Выпускаць нельга», – пагадзіўся Вярзіла. Нехта стукнуў брамкай. Сівы і Вярзіла здрыгануліся, выцягнулі шыі ў акно. Са школы з другой змены вяртаўся Міця. Сцяпанаў нерухома ляжаў на падлозе.
Яны выскачылі ў сярэдні пакой, шчыльна прычынілі дзверы. «Маруся!» – уладарна паклікаў Сівы. «Вось чацвяртак! Няхай піянер злётае ў магазин. Ці дадуць яму? Запіску напішы сваёй знаёмай магазиншчыцы!» – даў параду Вярзіла. Маруся пачала паслухмяна выконваць даручэнне. Сівы падышоў, прачытаў запіску, каб нічога лішняга там не было, строга сказаў: «І не ўздумай падшыванца прасіць, каб пазваніў куды-небудзь». «Ты што, Вітька, маўчок?» Маруся бліснула на зачыненыя дзверы. Сівы загадаў, каб Вярзіла правёў Міцю да брамкі, укаціў матацыкл у двор, тады звярнуўся да гаспадыні. «Рыхтуй, Маруся, адыходную вячэру. Пагасцявалі і досыць». «А ён?» Маруся зноў зірнула на зачынены пакой. «І ён з намі». «Згадзіўся? А куды дзенецца? Нам, Маруся, палку, колы яшчэ ніхто не ставіў». Сцяпанаў тым часам ачнуўся другі раз. Перад вачыма мутнела святло, усё некуды плыло, перамешвалася, гудзела. Няўжо канец? Няўжо няма паратунку? Мамка родная, каб жа ты знала, што са мною зараз. Ты б прыляцела сюды, чаго б не каштавала ратаваць сына. А ты, сынок мой, збіраўся з аўтамата ісці вайной на камароў. Ідзі сюды, Славік, выручы татку. А табе, мая Ірка, як жа дыхаецца, якая хмарышча душыць цяпер. Хлопцы, мае калегі, гіну, не выпусціць мяне жывым гэтыя мяснікі. Будзеце шукаць. Як жа аблегчыць вашу працу? Знойдзеце, лічыце не трусам». Смела зрабіў крок да амбразуры, хацеў прыкрыць, вораг на секунду апярэдзіў. Трэба падаць сігнал сваім. З гэтай думкай Сцяпанаў ціхенька дастаў з кішэні кіцеля пачак беламору і белую шарыкавую ручку з зялёным стрыжнем. Не раздумваючы, напісаў на беламору тое, што сядзела ў галаве. «Вярзіла забіў». Хваляваўся. Палачку для першай літары, пакуль распісалася ручка, чыркаў 4 разы. Першае слова вывеў сваім прыгожым старанным почеркам, а другое забіў, пісаў спешна, як бы на апошнім дыханні ў палёце. Паклаў беламоры ручку ў кішэню. Цяпер таварышы будуць ведаць, хто забіў яго. Вячаслаў падняў ацяжараную галаву, у пакоі нібыта адзін. Кінулі паміраць. Не, звяругі, камсамольцы так не здаюцца. Вячаслаў зірнуў на акно. За ім воля, прастор, паветра, якім дыхаюць людзі, і нават забываюцца, што яны жывуць, таму што дыхаюць. Якое шчасце вольна дыхаць! Паціху падпоўз да акна, абапёрся на рукі, падняўся. Вось тут за шапкі. Шчоўкнуць імі і кульнуцца ў агародчык. Сцяпанаў адкрыў першую зашчапку, але лёгкага шчаўчка было дастаткова, каб у пакой уляцеў Сівы. Каршуком ашчапераў ззаду, асадзіў на падлогу і некалькі разоў за салодай садануў чаравікамі ў жывот. «От жывучы!» – паскардзіўся Вярзілу, які ўляцеў следу за ім. Вячаслаў сцяўся ад болю. Для яго зноў адключыўся свет, а Сівы і Вярзіла працягвалі здзеквацца. «Павядзеш, Віктор, Мільтонаў матор, мо прымерыў яго форму?» «Куды яна мне? На нос!» – гатнуў Боўдзіла. «Давай-ка я прыкіну. Табе, Вітька, якраз. Прыштукуйся-ка ў лягавага». Яны садралі з непрытомнага Сцяпанава кіцель, гальштук, рубашку. Пакуль Сівы здзекліва прымяраў форму, Вячаслаў са стогнам адкрыў вочы, паслаў пракляцце злачынцам. «Гады, што робіце, звяры? Глядзі, ты яшчэ абзываецца!» Сівы і Вярзіла паставілі адбіткі сваіх брудных чаравікаў на белай майцы Сцяпанава. «Ды ну яго з формы! Аж мурашкі па спіне бегаюць ад яе!» – плюнуў Сівы. «Давай назад адзенем».
І яны, зрываючы гузікі на кіцелі і рубашцы, нацягнулі іх зноў на участковага, пасадзілі ля швейнай машыны, а самі, не выпускаючы з рук пісталеты, прыселі за стол. Міця якраз прыпёр з магазина 3 пляшкі гарэлкі. Сцяпанаў і Міця сустрэліся позіркамі. «Дапамажы, піянер! Гэта ж так проста набраць па тэлефоне ўсяго 2 лічбы 02. Гэта ж так проста шапарнуць людзям, не крыкнуць, калі не можаш, а толькі шапарнуць. У хаце забіваюць міліцыянера. Адзін маленькі крок, і для Сцяпанава наступіць выратаванне. А ты, піянер Міця, здзейсніш подзвіг. Як мала да подзвігу, адзін крок. А які ж ён цяжкі, не кожнаму пад сілу. Гэта ж мой быў твой самы галоўны крок у жыцці, Міця. Не зрабіў, не гатовы, збаяўся. Як жа ты збіраешся жыць, Міця? Ці апраўдаюць усе твае астатнія крокі па жыцці вось гэты адзіны, які ты не зрабіў, збаяўся зрабіць? Сівы разліў у 4 шклянкі пляшку гарэлкі. Паднёс 1 шклянку Сцяпанаву. «Выпі, начальнік!» «Не ўжываю». «Крыўдзіш, начальнік, ад душы прапаную. Твая душа даўно чарцям смалу варыць, і цябе ў катле чакае». Сівы скрыгатнуў зубамі, а Вярзіла аклікнуў яго. «Што прыстаеш да лягавага? Давай кінем самі, а то кішкі зліпліся». Чокнулася з імі Маруся. Бабці на печы сядзелі, як мышы пад венікам, нават адвярнуліся да глухой сцяны. Глухімі і сляпымі зрабіліся. Падціснуўшы хвост, сядзеў у другім пакоі Міця, нават спрабаваў адшукаць па тэлевізары мульцікі. Сцяпанаў дастаў пачак Беламору, кінуў позірк на свой запіс. Крышку супакоіўся. Будзе хлопцам нітачка для разгадкі. Пачаў закурваць. Ты толькі не пусці нас у дым, затурбаваўся Сівы. А Вярзіла за абедзве шчакі закладваў гуркі і сала. Сцяпанаў моўчкі курыў. Ад некалькіх зацяжак да ташнаты памутнела ў галаве. Паспяшаўся прытушыць папяросу. Трэба трымацца. Спакойна, Вячаслаў, адпачні круху, набярыся сіл, мабілізуй усё, што засталося, каб вырвацца з пасткі. Няхай п'юць, жуюць, мо страціць пільнасць, аслабнуць, але ж не выпускаюць пісталеты, ляжаць побач з гуркамі. У любую секунду могуць прадзіравіць. А ў хаце шматлюдна. Ці мала хто яшчэ натрапіць на іх кулі. Не, у хаце пачынаць валтузню рызыкоўна. Адчуваў, у любым выпадку барацьба будзе няроўнай, не ў карысць яго, ужо напалову забітага. Але змагацца будзе да канца, да апошняга дыхання, як рабілі гэта аднагодкі ў гады ліхалецця. Дапіта гарэлка, дажаваны гуркі. У вокны сонца пасылае развітальныя промні. «Ну, што, начальнік, не хацеў нас вывезці, як абяцалі? Цябе павязём». Сівы курыць і трымае ў руках доўгі ствол. «Мо каб не надумаў, чаго звяжам?» — уносіць прапанову Вярзіла. «Талкова, Віктор, скокні, здымі з дрэва гушкалку». Вярзіла, пакалыхваючыся з боку ў бок, з доўгімі, як у гарылу, рукамі выходзіць на двор. Сівы не зводзіць вачэй з ахвяры, адначасна даводзіць. «Сядзеш, гражданін Мільтон, у каляску, будзеш суправаджаць нас. І каб без дурыкаў». Адкуль у цябе, Сівы, столькі злобы? Няўжо дакляравала маці, як спявала калыханку, а мо перадаў бацька, які ўсё жыццё аж да пенсіі працаваў на заводзе. Дзьмухалі на цябе адзінага сына, і ты ўцяміў, што і ўсе астатнія гэтак павінны ставіцца да цябе. Не, у жыцці галоўнае не браць, а аддаваць. Што аддаў, тое тваё. Што ж ты аддаў радзіме?
нічога. Вось пусты нуль, і атрымаеш, і не будзеш мець на зямлі нават сваёй магілы. «Вяжы!» – камандуе Сівы, і Вярзіла паслухмяным боўдзелам падступаецца да Сцяпанова. «Адкуль у цябе, Вярзіла, такая вужовая слізота? Чым купіў цябе Сівы? Чым задаўжаў ты яму? Мо тым, што навучыў цябе лоўка красці, мець лёгкія грошы? Дык лёгкая, Вярзіла, усё дымнае, хутка згараючае, і ніводная самая сучасная пажарка не паспее выратаваць, калі пыхне. Даўгавечнае цяжка даецца, мазалямі рук, потам, крывёю сэрца. Але ж яно даўгавечнае, калі не вечнае». Над вёскай Марусіна, над гарадком Рагачовым, над планетай Зямля загараліся касмічныя зоркі. Мільёны сем'яў глядзелі тым вечарам міжнародную сустрэчу па хакеі паміж зборнымі камандамі СССР і Чэхаславакіі. Пасля фільм «Вечны кліч», а Сівы і Вярзіла, два закончаных прайдзісветы, садзілі ў міліцэйскую каляску звязанага участковага інспектара Сцяпанова. Вярзіла ўзяўся кіраваць матацыклам, Сівы сеў на задняе сядзенне, напагатове трымаў маузер. Праводзіла іх Маруся. Ехалі павольна. Матацыкл не хацеў слухацца Вярзілу, як бы адчуваў чужынца. Фыркаў, гатовы вось-вось заглушыцца. Паміж Сівым і Вярзілам пачыналася раздражнёная сварка. Куды ехаць і ехаць хутчэй, не так, як муха па смале. Неба ахутвала зямлю чорным покрывам. Дзейнічаць, вылузнуцца ад злачынцаў, хаця галава і цела наліты свінцовай цяжкасцю, дзейнічаць. Для пачатку развязаць рукі. Сцяпанаў пачаў ліхаманкава шавяліць пальцамі, намацваць слізкія канцы вяроўчыны. Рукі пад брызентам, можна шпарчэй развязаць. Матацыкл мінаў марусінскі беразняк, пад'язджаў да шашы. Прыпыніліся, азіраюцца подлыя палахліўцы. Злева Рагачоў, справа забалотце. Куды павярнуць? Пераехалі шашу, пакіравалі па бярозавай прасецы. Што задумалі? Вячаслаў адчуў вольнымі рукі, размяў кісці. Рукі развязаныя. Лес, цемень, падвыпіўшыя боўдзелы. Хаця іх два і з пісталетамі. Можна паспрабаваць. Увага, слава, напруж свае сілы, збяры ў кулак волю, забудь пра боль і туман у галаве. План такі: рэзка ўсхапіцца з каляскі, збіць Сівога з сядзення і пастарацца авалодаць пісталетам. Вярзіла за рулём. Пакуль прыпыніцца, дастане пісталет, будзе час, каб апярэдзіць яго выстрал. Мілы родны Славік, мужны Вячаслаў, верны да канца свайму доўгу міліцыянер Сцяпанаў, ты ж не ўлічыў аднаго. У твой карак няўмольна пазірала чорнае вока маузера. І як толькі ты зашавяліўся ў калясцы, а ў гэты час у глухім лесе заглушыўся матор, Сівы як бы разгадаў твой намер і ва ўпор націснуў спускавы курок. Ён скочыў з сядзення, сунуў атарапелым ад нечаканасці Вярзілу свой маузер. «Страляй!» «Ды ўжо ж, навошта яшчэ? Страляй!» Аж пена з рота. «Страляй, кажу, а то націсну самы неўлягавага, а ў цябе!» Вярзіла на гэты раз паслухмяна ўзяў у рукі пісталет, падышоў да матацыкла і зрабіў свой выстрал у вуха забітага ўжо Сцяпанова. У вераснёўскам бярозавым лесе над старым ваенным акопам цішыню разарвалі бандыцкія стрэлы. Твая галава, Славік, нахілілася ўлева да матацыкла, ты як бы развітваўся са сваім службовым сінім канём.
На галінах струнах зайгралі бярозы даўнейшую песню пра тваіх равеснікаў з гадоў грамадзянскай вайны. И боец молодой вдруг поник головой, комсомольское сердце пробито. Спявали, голосили бярозы, яны самі параненыя з вайны, і ўсе гэтыя гады стаяць на месцах былых баёў, перабінтаваныя белай марляй. Вераснёўскай трывожнай ноччу праз 40 гадоў пасля вайны гарэлі бярозы зыркімі восеньскімі свечкамі. На пагорку каля старых акопаў сабраліся 27 бярозак свечак. Якраз жа столькі, колькі пражыў на зямлі міліцыянер Вячаслаў Сцяпанаў. Пасля стрэлаў над старым акопам. Малодшага лейтенанта міліцыі Вячаслава Сцяпанова знайшлі на 3-й дзень. Некалькі пошукавых груп працавалі на яго ўчастку. Брыгада ў складзе участковага інспектара Міхалькова, опер упаўнаважанага Зайцева, братоў Валерыя і Рыгора Сцяпановых абследавалі вёску Марусіна. Ужо збіраліся ад'язджаць, як сюды ж пад'ехала група Бондарава, Дятлава і Касэнкі. Затрымаліся. Яшчэ раз падышлі да копанкі ля Марусінай хаты. Што такое? Дзіўная масляная плёнка каля берага. Прыгледзеліся. На сярэдзіне копанкі маленькімі бурбалкамі падымаюцца ўверх кропелькі масла і тонкай плёнкай расплываюцца ля берага. Валера Сцяпанаў раздзеўся, зайшоў у ваду. Праглядваецца кола як бы з матацыкла. Падалі яму доўгі кій, кола круціцца. Тэрмінова выклікалі вадалаза кран. Ва ўсіх замерлі сэрцы, калі кранаўшчык Міша Корнеў і вадалаз Валера Бірулін паднялі з вады сіні матацыкл і прывязанага да каляскі міліцыянера Сцяпанова. Яго гадзіннік «Перамога», падарунак дзеда-франтавіка, паказваў час – 1:42 хвіліны. Ноччу 4 верасня перастала біцца сэрца Сцяпанова, перастаў чэкаць нястомны гадзіннік. Гадзіннік, праўда, жыў крыху даўжэй, пакуль злачынцы замяталі свае крывавыя сляды. Хацелі закапаць міліцыянера ў старым акопе. Пачалі нават падкопваць яго. Але, відаць, рукі трэсліся і ў іх. Вырашылі не справіцца і да ранку. Новая задума – спаліць. Але ж дзе ж ноччу возьмеш дровы? Тады і прыгадалі глыбокую копанку ля Марусінай хаты. У кішэні Сцяпанова знайшлі пачак беламору, а на ім надпіс «Вярзіла забіў». Усе зразумелі, злачынцы недалёка. Сваім жыццём Сцяпанаў затрымаў і выявіў бандытаў. Цяпер ужо дакладна ведалі, Сівы і Вярзіла не проста зладзеі, узломшчыкі магазінаў, а ўзброеныя небяспечныя злачынцы. Іх трэба тэрмінова затрымаць. У пошук включыліся новыя аператыўныя групы міліцыі, народныя дружыннікі. На ўсіх шасейных дарогах і чыгунцы дзейнічалі міліцэйскія пасты. Сівога і Вярзілу пасля іх зладзейскіх стрэлаў над старым акопам затрымалі праз 2 тыдні.
За гэты час яны паспелі ўкрасці «Жигулі» і прагуляцца па Смаленскай, Калінінскай, Пскоўскай абласцях. Абабралі 8 магазинаў. Наслед забойцаў аператыўная група міліцыі напала пад Віцебскам. Капітан міліцыі Семянец, старшына Кавалеўскі і вадзіцель старшы сяржант Палудзеткін тэрмінова выехалі па трывожным сігнале вадзіцеля маршрутнага аўтобуса. Сівы і Вярзіла, кінуўшы «Жигулі», ехалі рэйсавым аўтобусам Віцебск-Веліш. Пасля бяссоннай ночы і выпітага каньяку іх размарыла. Вярзіла сядзеў каля акна, Сівы каля праходу. Час ад часу яны падымалі цяжкія павекі, аглядвалі пасажыраў, ацэньвалі абстаноўку. Вадзіцель, які даўно пазнаў злачынцаў, увесь гэты час пільна сачыў не толькі за дарогай, але і за імі. Заснулі. А ззаду аўтобуса паказалася міліцэйская машына. Дзейнічаць. Аўтобус ціха прыпыніўся. І шафёр, лаючы рамонтнікаў, аб'явіў, што трэба зірнуць матор. Праз нейкі міг рушым далей. Гэтага мігу хапіла, каб у аўтобус ускочыла аператыўная група міліцыі. Галоўная задача – абязброіць. Сівы падняў мутныя вочы і убачыў работнікаў міліцыі, рвануўся ўперад, але рэзкім ударам Семянец асадзіў яго назад. Палудзеткін ухапіў Вярзілу за правую руку, але не саўладаў з ёю. Падаспеў Кавалеўскі, і раптам на ўвесь аўтобус Вярзіла закрычаў: «Людзі, дапамажыце, забіваюць!» Пасажыры ўбачылі, як у гэты час сяржант Палудзеткін выхопіў з яго рук пісталет. Людзі пачалі дапамагаць міліцыянерам. Праз некалькі хвілін звязаных бандытаў цягнулі між паламаных крэслаў у міліцэйскую машыну, і нехта з пасажыраў здзіўлена сказаў: «Глядзі ты, як у кіно!» А жанчына з дзіцём, якая сядзела побач з бандытамі, раптам заплакала. Яна цяпер ведала, што ў яе суседзяў у кішэнях ляжалі пісталеты з загнанымі ў патроннік зарадамі, і ім заставалася толькі націснуць спускавыя куркі. Сівога і Вярзілу знялі з аўтобуса разам з іх рэчамі, чорным і жоўтым чамаданамі. Што ж гэтыя пасажыры везлі ў іх? 3 норкавыя каўняры жаночыя, 3 норкавыя шапкі жаночыя, 3 аўстрыйскія касцюмы, чаравікі, курткі чорныя скураныя, новыя штаны, усё з магазіннымі этыкеткамі. Грошай на дробныя расходы 7600 рублёў, а далей усё, што трэба інтэлігентным пасажырам у дарозе. Брытва, нож, самаробны, лыжачка для абутку, цукеркі, чарнаморачка, пліткі шакаладу, каньяк армянскі, карта Калінінскай вобласці і 17 латарэйных білетаў не паспелі праверыць. Затое іх злачыннае паходжанне пільна праверыў следчы па асоба важных справах з пракуратуры рэспублікі саветнік юстыцыі Павел Паўлавіч Дудзінскі. Вярхоўны суд Беларускай ССР пад старшынствам члена суда Валерыя Михайловича Выдрана 1,5 месяца разглядаў іх крымінальную справу. Сівога і Вярзілу па сукупнасці здзейсненых злачынстваў прыгаварылі да вышэйшай меры пакарання расстрэлу з канфіскацыяй маёмасці. Неўзабаве пасля суда, калі Сівы і Вярзіла, карыстаючыся гуманнымі правамі нашага заканадаўства, спрабавалі прасіць аб памілаванні, мне ўдалося іх бачыць, задаць некалькі пытанняў. Хаця і гаварыў з кожным паасобку, адказы атрымаў аднолькавыя. Ваша самае вялікае пажаданне сваім дзецям. Каб не былі такімі, як іх бацька, каб заўсёды задумваліся аб тым, што збіраюцца рабіць. Што сказалі б маці Вячаслава Сцяпанова, каб давялося з ёй сустрэцца? Я б сказаў, што не забіваў яе сына. Да апошняй хвіліны яны, нахабныя баязліўцы, узвальвалі забойства адзін на аднаго. Лаўчылі, як маглі. А што б сказалі сваёй маці? Няма чаго гаварыць. З хваляваннем ехаў у Клецк на сустрэчу з маці Сівога Марфай Андрэеўнай. Баяўся трывожыць старую жанчыну, але ж хацелася ведаць, як прыме, што скажа пра сына.
Мы сядзелі ў маленькім холодным пакойчыку. Бабулька ў чорна-зялёнай апратцы паказвала мне здымкі свайго Віцькі, яго малюнкі, і ўсё ўздыхала, церла кулачком вільготныя вочы. Няўцешным галашэннем гучыць яе голас у маім сэрцы. Вой, людзі дарагія, дапамажыце схаваць мой сорам вялікі, маю бяду крывавую, маё гора ўдовенае. Скажу, не поверыце, осудил на одиноту сиротлівую сын Витька. Мой покойчик сціплы з адным акенцам стаў астрогам для мяне, у якім плачу цэлымі днямі, слёзы перасядаюць у горле, душаць мяне. Здаецца, і вочы пазіраюць праз туман, і ў вушы страляе глухмень. І каму ж пажаліцца, хто паверыць, што закрыў мае вочы жывыя, заглушыў мне вушы чуйныя родны сын. Горка думаць, людзі мае, што не змагу прынесці на магілу сына нават кветачку. Ён жа сам рабіў парнікі, вырошчваў кветкі і тысячамі вазіў іх на базар. А хоць бы одну кветачку прынёс, калі ў матчын пакойчык. Дарогу забыў да маці, забыў дзень і нават год нараджэння. Вось як зацягнулі яго ў балота хцівасць, прагнасць, пагарда да матчыных запаведзей. Увысь хацеў лятаць, а грошы ў балота зацягнулі. Казала ж, сын, што ўвысь могуць падняць чалавека толькі крылы, а ты смяяўся з мяне. Што б я сказала маці міліцыянера, галашэнне якой скаланае і маё сэрца, пазірнула б ёй у вочы і сама залілася б слязьмі. Я нават не адчаялася б папрасіць у яе літасці. Не магу забыць і сустрэчу з младзенькай удавой Ірай Сцяпанавай. Яе размова, ўспаміны, яе адказы на мае пытанні склаліся ў горкае галашэнне. Мой любы Славік, мой верны муж, хіба ж ведала, хіба чакала, што так раненька давядзецца спазнаць горкія слёзы ўдовіны. Чорнай хмарай наваліліся яны на мяне, душуся імі, гатова ўтапіцца ў іх. А я ж ніколі яшчэ так не плакала. Я ж не думала, што можна цэлымі дзянёчкамі плакаць, бо не ўяўляла такога гора, такой бяды. Славік мой родны, не ведаю, як складзецца маё жыццё. Я толькі пачала жыць, упэўнена ў адным цвёрда, выгадую сына вартага бацькі, вырасце, Славік, вельмі падобным на цябе, і буду старацца, каб займеў тваё сэрца і каб яно навучылася так кахаць, як гэта ўмеў ты, мой незабыўны Салоўка. Плачу па табе, слязьмі пішу, як умею, верш у твою памяць. Сын вырастет, узнает об отце, каким он смелым был и честным, и память светлую он пронесет через года и поколения в сердце. Родны мой, знаю цябе, ты трымаўся і змагаўся да апошняга, ганаруся табой. І ведай, новы Славік Сцяпанаў вырасце і прыме прысягу на вернасць бацьку і бацькаўшчыне. Я знаю цяпер, як трэба выхоўваць сына, каб загартаваным рос, каб навучыўся бязмежна любіць радзіму, каб гатовым быў да рашучых схватак, бо бітва не спыняецца і пад мірным небам, і ў жыцці заўсёды ёсць месца подзвігу. Светлы мой Славік, на стале ляжыць недачытаная табою кніжка за секунду да выстралу. Без цябе глядзім фільм «Вечны кліч». Недакаханыя, недацалаваныя засталіся з сынком. Цяжка паверыць, ніколі не вернешся да нас. Але ты жывы, Слава, свеціць сонца над роднай хаты, гэта ты усміхаешся з паднябесся. Птушкай вольнай лунае песня, гэта ты акрыліў яе. Рунь кусціцца, сад расцвітае, гэта ты вясновы ідзеш па зямлі.
Да камсамольскіх і службовых грамат і падзяк Вячаслава Сцяпанова далучаны ордэн Чырвонай зоркі пасмяротна. Загадам міністра ўнутраных спраў СССР малодшы лейтенант міліцыі Вячаслав Мікалаевич Сцяпанов залічаны навечна ў спісы асабістага складу рагачоўскага аддзела ўнутраных спраў. Рашэннем гарадскога савета народных дэпутатаў вуліца Новадняпроўская ў Рагачове перайменавана ў вуліцу Сцяпанова Вячаслава Мікалаевича. На магіле участковага інспектара Вячаслава Сцяпанова стаіць гранітны помнік. У Гомельскім абласным управленні ўнутраных спраў устаноўлена высокая ўзнагарода прыз імя Сцяпанова. Яго ўручаюць пераможцам сацыялістычнага спаборніцтва. За прыз імя Сцяпанова, які прызначыў рагачоўскі гарком камсамола, змагаюцца участковыя інспектары камсамольцы і камсамольска-маладзёжныя калектывы на жніве. Гарком камсамола перадаў камсамольскі білет Вячаслава Сцяпанова пад нумарам 10587625 на вечнае захаванне ў камсамольскую арганізацыю ўнутраных спраў. Уручаны камсамольскія пуцёўкі на работу ў міліцыю Александру Цыбулькіну і Владзіміру Сідькову. Абодва папрасіліся: накіруйце на ўчастак, дзе працаваў Вячаслав Сцяпанов. Вось як услаўлена жыццё, чыстае і сумленнае. Але ёсць у нашай аповесці героі, якім варта моцна задумацца над сваім жыццём. Трагедыя ў вёсцы Марусіна вымушае гэта зрабіць. Хіба ж Сівы і Вярзіла забілі толькі участковага інспектара міліцыі Сцяпанова? Яны стрэлілі ў яго жонку, сынка, маці, бацькоў, братоў, сясцёр. Яны стрэлілі ў сваіх дзяцей, а гэта яшчэ 6 юных сэрцаў. Яны стрэлілі ў сваіх мацярок і жонак, у свае прозвішчы, якія нават не названы ў аповесці, бо яны забітыя. Суд разглядае справы, карае людзей, якія яўна парушылі закон. Але ж існуе суд яшчэ больш строгі і патрабавальны – суд сумлення. Гэта калі чалавек сам сабе следчы, пракурор, суддзя і міліцыянер. Гэта калі ідзе строгае ўнутранае ачышчэнне: ці не так раблю, ці так жыву. Чым часцей кожны чалавек будзе правяраць сябе на такім судзілішчы, тым меней стане няшчасцяў, бед і гора на зямлі. Як гэта проста супыніцца, задумацца і спытаць сябе, ці так, ці не так. Паспрабуйце. Мінаюць дні, бягуць гады. У чалавечай памяці асядаюць хвалючыя падзеі, незабыўныя вобразы. Жыве ў маім сэрцы мужны Слава Сцяпанов. Заўсёды з удзячнасцю прыгадваю тагачаснага начальніка палітаддзела Міністэрства ўнутраных спраў БССР Геннадзя Пятровича Антипова, які натхніў мяне напісаць гэту аповесць. Статны і высокі генерал, на твары строгасць, а ў вачах, як і на сэрцы, чуллівасць і добрая заклапочанасць, доўга і натхнёна гаварыў мне пра участковага міліцыянера Сцяпанова, пра яго службу і подзвіг. Пасля павёў да стэнда. «Вось яны, гонар нашай міліцыі», – сказаў Геннадзь Пятрович. «Пабудзьце тут, а я на хвілінку адлучуся». Зразумеў намер генерала, пакінуў мяне ля стэнда, каб лепш ацаніў людзей у сініх пагонах. Стэнд пачынаецца партрэтам арганізатара міліцыі ў Мінску Міхаіла Васильевича Фрунзе. Далей ідуць прозвішчы: Савекін, Славінскі, Сёмін, Акінчыц, Сенькевич, Скараход, Бабкоў, Тамілаў, Уладзіміраў, Грыцкевич, Шымко. Усяго 24. Розныя па ўзросту і званнях. У розныя гады здзейснілі свой подзвіг. 1920, 1941, 1945, 1960, 1967, 1979.
На велічным стэндзе партрэт Вячаслава Сцяпанова. Яго дата пазначана вераснем 1984 года. Он мечтал, только вдруг оборвалась весна в той неравной отчаянной схватке, и напрасно его ожидала жена до рассвета у детской кроватки. Нет, не может уйти человек без следа, в то, что нет его с нами, не верьте. Он спешил, как обычно, на службу тогда, а шагнул участковый в бессмертие. Неизбежно взойдет новой жизни заря, и не будет убийц, хулиганов. Значит, жизнь свою юную отдал не зря участковый инспектор Степанов. Такую балладу-песню пра участковага склаў капітан міліцыі Сергей Давідовіч. І спяваюць яе бярозкі над старым акопам. Разносіць яе па зялёных верхавінах ветер вясновы, ветер крылаты. З тае пары, як сталі сведкамі глухіх стрэлаў у начной цішыні, стаяць яны ў трывожнай варце, зорам і людзям спяваюць легенду пра участковага міліцыянера Вячаслава Сцяпанова.